З гэтым рэжымам немагчыма дамовіцца. Магла б быць вайна. Макс Корж нас спыніў, які сказаў: пацаны, тармазіце движ. Мы не схаваліся, мы не забаяліся, нікуды не зніклі. Мы будзем працягваць, нягледзячы ні на што. Вітаю, сябры, меня зовут Настя Рода, вы на канале ТОК. И сегодня мы с вами размаўляем со стваральнікам медыапраекта «Нехта» Степаном Пуцила. Степан, вітаю. Добрый дзень. 2020 год стаў для ўсіх адкрыццём. Як ты лічыш, чаму на фоне такой татальнай безнадзейнасці, якая панавала апошнія гады, людзі раптоўна паверылі ў тое, што можна штосьці змяніць? Таму што акурат з'явілася надзея, калі першыя прэтэндэнты ў кандыдаты пачалі вылучаць свае кандыдатуры, калі Сергей Ціханаўскі ездзіў, камунікаваў з насельніцтвам, з народам, з малых гарадоў, калі ён бачыў гэтую прагу да зменаў, да сапраўдных перамен, якія назрэлі на той момант. Калі Віктор Бабарыка, закрануўшы вось гэтую ўсю інтэлектуальную частку. Чаму Лукашенко так шмат абураўся, айцішнікі багатыя павыходзілі? Таму што людзі хацелі, нават калі багата, але жыць годна, у нармальнай атмасферы, нармальнай краіне, без дыктатуры. Таму гэта было не за грошы, не за некія проста раптам вось так супраць. Гэта ўсё цягам 30 гадоў нагрувашвалася, нарастала. І гэта стала такім заканамерным вынікам таго, што Лукашенко рабіў 30 гадоў. І таму з'явілася надзея, калі з'явіліся першыя ланцугі салідарнасці, калі Сергей Ціханаўскі, Бабарыка, Цапкала пачалі казаць пра тое, што яны хочуць кандыдаваць. Бо раней Лукашенко казаў: хто, калі не я. І шмат хто паўтараў: а хто, калі не Лукашенко, што рабіць? А з'явіліся канкрэтныя асобы, прозвішчы: Віктор Бабарыка, Сергей Ціханаўскі, Валер Цапкала і іншыя. А магло б уплываць тое, што рухавікамі пратэсту сталі людзі, чыё сталенне прыйшлося на вось гэты пачатак 90-х, калі яшчэ была пэўная свабода, так? Калі вось гэтыя першыя крокі ў бок дэмакратыі былі зроблены, які пасля адкацілі. Складана сказаць, хто стаў менавіта такім галоўным рухавіком пратэсту. Мне здаецца, што, па-першае, у яго былі ангажаваныя усе слаі насельніцтва. Ад гаспадынь хатніх да айцішнікаў, да вучоных, акадэмія навук выходзіла. Усе магчымыя увогуле слаі насельніцтва тады удзельнічалі ў іх. І людзі, якія нарадзіліся ў тым ліку пры Лукашэнку, як я, вельмі шмат маіх аднагодак удзельнічала. Усе хацелі перамен на той момант. Шмат сілавікоў. А хто быў рухавіком, складана адназначна акрэсліць. Ведаеш, некаторыя вінавацяць у такіх драматычных падзеях 20-го, які былі пасля пратэстаў, што пакаленне нашых з табой бацькоў не даціснула ў 96-м годзе, калі была магчымасць скінуць Лукашэнку, калі яшчэ не былі ўсе інстытуты падпарадкаваныя так сістэме лукашэнкаўскай. Але не даціснулі тады. І не даціснулі таму, што думалі не пра дэмакратыю, не пра свабоду, а думалі пра тое, дзе хлеб умоўна ўзяць. Так, людзі па $30 зараблялі. Ну і, адпаведна, такія пытанні, якія мы павінны цяпер вырашаць, засталіся невырашанымі тады, і, адпаведна, краіна пайшла ў іншым кірунку развівацца. Мне здаецца, адно не адмяняе другога. Калі не хапае, што есці гэта адна прага да пратэстаў, калі хочацца лепшага жыцця, нават калі ты багаты, гэта іншае. І ў багатых краінах вельмі шмат пратэстаў, людзі хочуць іншага годнага жыцця. Кожны за сваё штосьці змагаецца, проста там гэта на іншым узроўні. Так, мне калісьці адзін з настаўнікаў ліцэя казаў, калі пераможа не тэлевізар, а халадзільнік, вось тады будзе сапраўдны пратэст. Але мне здаецца, што пратэст ён быў нашмат больш глыбокі, мнагагранны, чым проста барацьба за хлеб. Хлеб акурат Лукашенко спрабуе заўжды запэўніць, каб ён быў. Таму што для яго важна ўтрымліваць на гэтым ніжэйшым узроўні, але не ніжэй за мінімальна неабходным, каб на хлеб яшчэ хапала, каб не было чаго, каб не было навошта пратэставаць, бо хлеб, яйкі, ёсць бульба, праўда, зараз няма. Пра капусту казалі, пра цыбулю. Знікла. Лука при Лукашенко не будет.
Як табе ось у 20-м годзе 22гадовым, так, на момант пратэстаў было, ну, у пэўным сэнсе кіраваць пратэстамі, таму што я разумею, што пратэсты былі народныя, там не было лідара, але ўплыў нехты быў велізарны, у тым сэнсе, што людзі прыходзілі па інфармацыю да нехты, так, куды ў нехце напісалі ісці, туды людзі і пайшлі. Я вось пра гэты сэнс. Як ты не пабаяўся ўзяць такую адказнасць на сябе, таму што яна каласальная была? Праўда, на той момант вельмі ўсё дынамічна развівалася, вельмі складана было больш стратэгічны падыход. Ніхто не ведаў, як доўга гэта. Хтосьці казаў пару дзён і ўсё. Хтосьці казаў пару тыдняў, 2-3 тыдні. Але на той момант не надта думаў пра тое, як гэта павінна быць, калі мы з сённяшняй перспектывы глядзім. Зараз мы ўсе разумнейшыя, ёсць такое паняцце леснічны ум, калі потым абдумваючы ўсё, прыходзіш да найлепшага развіцця падзеяў, якое магло адбыцца. На той момант гэта ўсё дзейнічалася па наіцію, то бок гэта ўсё ішло разам з народнымі масамі, з народнай плынню, з гэтай прагай і цягай да пераменаў, і ўсе ў іх верылі. І мы памятаем, як гэта было ў жніўні 20-го, адказнасць была вельмі вялікая. Ці былі мы галоўным каардынатарам, мы былі проста на той момант буйнейшым каналам інфармацыйным, але каналы усе давалі інфармацыю пра тое, мы ўсе гралі ў адным ключы, у адным тоне. Усе тэлеграм-каналы ад буйных да вялікіх давалі інфармацыю пра гэтыя пратэсты. Мы проста былі буйнейшым каналам на той момант. Шмат хто лічыць нас каардынатарам, але насамрэч мы самі, нас 4 чалавекі ў рэдакцыі, было 200 паведамленняў на хвіліну, мы не координавалі, не выбудоўвалі планы вось тут захапіць рэзідэнцыю Лукашэнкі. Мы ішлі за тым, што пішуць людзі ў чатах. Чаты 97% у кожнага раёну былі, у кожнага горада. Мы глядзелі, што пішуць паведамленні, што пішуць людзі нам у паведамленнях да нас. Камунікавалі з іншымі каналамі, на той момант вялікімі тэлеграм-каналамі, актывістамі з досведам, са стажам, з бэкграундам, якія вывучалі розныя падыходы мірных акцый пратэстаў у розных краінах, бо Беларусь далёка не першая, дзе народ выбраў жыць свабодна. Гэта не было так, што мы проста пальцам у гэтую кропку тыкнулі і сказалі, ідзіце туды. Я памятаю, як гэта прапрацоўвалася, што вось тут няма куды ўцякаць, што тут вялікая пляцоўка, тут складана будзе амапу, там калі штосьці здарыцца, захопліваць людзей і гэтак далей. Таму гэта таксама не было і рандомна. Апішы свае там эмоцыі, думкі ў той час. Як гэта было? Вельмі, вельмі інтэнсіўна. Для мяне такім пераломным момантам, пасля якога я зразумеў, што Лукашэнку засталося тыдзень-два. Гэта было, калі ён прыехаў на МЗКТ, і яму пачалі там крычаць «Уходи». Мы гэтае відэа атрымалі ад працаўнікоў белтэлерадыёкампаніі ў арыгінальнай якасці з камераў афіцыйных, дзяржаўных, якія здымалі гэта. Мне здаецца, я адзін увогуле на той момант у рэдакцыі быў, таму што ўсе стаміліся, усе працавалі апошнія дні уначы 20 гадзін на дзень. Я проста гляджу, там за ноч прыйшло там 4000 паведамленняў. Гляджу ўжо штосьці з апошняга, што прыходзіць, і гляджу МЗКТ. Яму сапраўды крычаць там «Уходи». Я разумею, што ўсё. Нават не 16-го, калі выйшлі, так? А 17-го, на наступны дзень. Таму што заўжды ў Беларусі, калі выходзілі, на наступны дзень усё, там усе ішлі па працах і гэтак далей. А тут пачалі выходзіць студэнты да вуліцаў у белых кашулях, працаўнікі не выходзяць на працу, і пачалі Лукашэнку крычаць «Уходи» наўпрост. І тады сапраўды быў пераломны момант і для яго, я думаю. І для яго быў пераломны момант, тады яны абралі тактыку іншага падыходу. Яны зразумелі, што ціск не дзейнічае больш. Чым больш ціснеш, тым больш у адказ атрымліваеш. Яны ўсё ж такі вырашылі, можа хтосьці з Расіі падказаў, такімі метадамі, не все так адназначна, пішыце
пішыце лісты, праз 2 тыдні вам дамо адказ, хто біў людзей, хто пацярпеў з вашага заводу, усё разбяромся, усё будзе вельмі згодна з законам, но беларусы яны паслухмяныя, яны закона паслухмяныя і яны паверылі. Я памятаю, як пісалі лісты, на жаль, гэта была тактыка рэжыма па зацягванні часу. Так як Путін зараз зацягвае час, напрыклад, в Украіне, рэжымы дзейнічаюць аднолькава. Пазняк лічыць, што галоўнай памылкай пратэстаў было тое, што не пайшлі браць будынкі, не пайшлі браць адміністрацыйныя установы. Як ты ставішся да гэтага? Ці сапраўды гэта была памылка? Ці ўсё ж такі не было магчымасці так дзейнічаць? Гэта быў адзін з варыянтаў. Больш бяспечным варыянтам, мне здаецца, быў бы захоп умоўны Белтэлерадыёкампаніі і іншых усіх дзяржаўных медыа. Гэта быў бы першым крокам. І там не так складана было патрапіць у эфір, так як і кажу, нам дасылалі кадры наўпрост з Белтэлерадыёкампаніі, палова працаўнікоў там была з-за перамены, і гэта было больш рэальна. Лукашенка ахоўваў больш за ўсё сваю рэзідэнцыю, ён быў бы, магчыма, гатовы страляць нават у свой народ, але ён асмялеў толькі пасля таго, як Путін выказаў сваю падтрымку яму. Не памятаю дакладна, у які дзень гэта было, але гэта было бачна па дзеяннях Лукашэнкі. Міліцыя на некалькі дзён знікла пасля жорсткіх разгонаў вечароў 9, 10, 11, на некалькі дзён іх практычна амаль не было ў горадзе, яны там толькі вось на плошчы Незалежнасці часам з'яўляліся пару сілавікоў, якіх абдымалі з кветкамі. Лукашенка асмялеў больш за ўсё, калі яму Путін гарантаваў, а сам ён не ведаў, што делать, ці страляць, ці не страляць, з аўтаматам, з ражком, без ражка, з колей, верталёт, хаос. На МЗКТ ён прылецеў на верталёце, баяўся па Мінску ездзіць. Яму, калі ён па Мінску ездзіў, сігналілі машыны ўсе. Ён сапраўды разумеў, што ўжо назад немагчыма. Што трэба было рабіць, складана сказаць дакладна. Але мы спрабавалі розныя шляхі, мы спрабавалі і заклікі, да, забастовак. Шмат людзей не ведалі, што такое забастовка, увогуле, што такое страйк. Мы спрабавалі і казаць прыклады іншых пратэстаў, ці хтосьці, напрыклад, намякалі, ці хтосьці там бярэ намёт паставіць, каб пратэставаць не толькі ў дзень і ўначы. Да розных групаў насельніцтва па-рознаму, і не толькі ўсе каналы на той момант. І парадаксальна, што ў выніку у перамогаў шмат бацькоў, а сірата заўжды тая, хто не перамагла. Хаця я не лічу, што мы не перамаглі. Гэта дагэтуль Лукашенко ўзгадвае ў кожнай сваёй прамове пра 20-й год. Нават калі пакістанцаў, нават яны, кажа, пакістанцы хаця б не будуць штурмаваць маю рэзідэнцыю. Паказвае стаўленне яго да беларускага народа. Але што ў выніку атрымалася, што для некаторых мы былі занадта лагодныя. Хтосьці называў нас цвіточнікамі кветкавымі. А хтосьці казаў, што мы радыкалы, якія там заклікалі ўсіх жэч кактэйлі Молатава, кідаць у ментоў і пратэставаць уначы. І нават ледзь Макс Корж нас спыніў, які сказаў: пацаны, тармазіце движ. Самыя розныя меркаванні. Можна шмат чаго было па-іншаму зрабіць. Я гэта аналізаваў, асэнсоўваў, але нейкага дакладнага адказу, як менавіта ўсё ж такі трэба было дзейнічаць, дагэтуль, мне здаецца, няма і ні ў кого не можа быць. І рэжым сам не ведаў, што рабіць. Проста так склалася, што ён быў вельмі блізка да паразы. Калі б не Расія, мы б даціснулі. А што б можна было рабіць інакш? Так, як і кажу, можна было спачатку ўсё ж такі да Белтэлерадыёкампаніі і асноўных прапагандысцкіх пратэставаць не толькі дзень, але і ўначы, не выходзіць на працу масава па ўсёй краіне, калі б была інфармацыйная кампанія паўсюль, калі б былі таргетынг, хаця інтэрнэт там блакавалі, але на наступныя дні. Таргетынг, усе каналы пісалі адно і тое ж: не выходзьце там на працу і гэтак далей. Гэта можна было б зрабіць, але гэта, з іншага боку, гэта падкрэслівае шчырасць тых пратэстаў. Ніхто не падыходзіў
да гэтага надта арганізавана і структуравана. То бок гэта не было замоўлена ЗША, і яны ведалі, што крок па кроку рабіць. Гэта быў народны дух і тое, як народ сам лічыў патрэбным, што рабіць. Таму... А можаш патлумачыць вось гэты сэнс маршаў, так? Мы ходзім, каб што? Мы ходим, мы показываем, что мы незадоволенные, мы показываем всему свету, что мы супраць диктатуры ў Беларусі. Гэта дапамагло, напрыклад, пасля 22-го, калі пачалося поўнамасштабнае ўварванне в Украіну. Я думаю, што беларусы б у Польшчы трактаваліся б таксама, як і расейцы, таму што з тэрыторыі Беларусі ляцелі ракеты, Лукашенко дапамагаў войскамі і так далей, але дзякуючы таму, што ў 20-м годзе, напрыклад, мы паказалі, што мы супраць, гэта таксама дапамагло, што мы у вачах еўрапейцаў выглядаем як тыя, хто хоча дэмакратычных каштоўнасцяў, хто хоча быць разам з Еўропай. Акрамя таго, гэтыя пратэсты нанеслі такі удар рэжыму Лукашэнкі, што ён дагэтуль іх узгадвае і дагэтуль не можа расправіцца. Больш за 1200 палітвязняў. Хаця прайшло 5 гадоў, здавалася б, забыта. Ён кажа, трэба умець пращаць і гэтак далей. А не забываецца, таму што гэта было проста каласальна. Ці можна было выліць гэтую энергію маршаў? Можна было б, але мы паказалі, што мы мірныя, ніводныя вітрыны, акрамя той, што Кубракоў разбіў. Кім ён быў? Так, не было. Гэта рэжым біў тых, хто выходзіў мірна. Пакуль рэжым не пачаў атакаваць тых, хто пратэстуе, не было ніякіх нават ні кактэйляў Молатава, ніхто іх не біў палкамі і гэтак далей. Рэжым першы пачаў наступаць на людзей, якія выходзілі вось так вось мірна, і мы памятаем гэтыя кадры, нават начныя кадры, калі людзі ў адных кашулях і без нічога, з раны ад стрэлаў. І прычым стрэлы былі з такой зброі узмоцненай. Гэта незвычайная такая зброя, якой проста гумавыя кулі адпужваць. Гэта сапраўдныя, якія робяць даволі вялікія раны. Я чула яшчэ пра тое, што мы ходзім каб што, што некаторыя хадзілі, каб хтосьці з эліты, хтосьці з атачэння Лукашэнкі перайшоў на бок народу, і гэта пераламіла пратэст, так? Таму што не было нейкіх лідараў з лукашыстаў, хто перайшоў. Латушка на той момант быў кім, так? Кіраўніком Купалаўскага тэатра, так? А хтосьці з топ-чыноўнікаў нікому не хапіла смеласці узначаліць, так, стаць на чале гэтых пратэстаў і сказаць, што я гатовы стаць альтэрнатывай Лукашэнку. Таксама і для гэтага, і для шмат якіх іншых прычынаў. Гэта толькі тое, пра што мы кажам, гэта толькі адна з нешматлікіх адказаў, чаму і навошта гэта рабілася. Гэта комплексна, гэта маштабна было. Чаму не перайшлі? Не ведалі, што будзе далей. Баяліся, а можа, ўсё ж такі заўтра ўсіх запакуюць і ўсё. Канешне, калі б вось тая каардынацыйная рада першага склікання, якая стварылася, а яна была моцная, і Латушка, Алексіевіч, іншыя выбітныя беларускія дзеячы, калі б яна яшчэ ўзмацнілася нейкімі чыноўнікамі, а можа, сілавіком, гэта было б зусім іншае. І гэта тое таксама, што можна было і трэба было рабіць. Але пратэсты не былі спланаваныя, ніхто не ведаў, што гэта адбудзецца. Ты ўжо сказаў пра тое, што сапраўды пратэст быў не гвалтоўным з боку людзей. Але як ты думаеш, чаму сапраўды дэманстранты вырашылі не ісці там штурмаваць умоўна будынкі сілавікоў, каб завалодаць зброяй, каб было чым абараняцца, так? То бок нават не нападаць, але абараняцца ад сілавікоў. Я памятаю, што любое такое дзеянне ўспрымалася як жорсткая правакацыя, як што ты працуеш на рэжым, што трэба справакаваць, каб выклікаць сілу, якой нас будуць душыць. Нават калі хтосьці падыходзіў да сілавікоў, якія абаранялі палац незалежнасці, лукашэнкаўскую рэзідэнцыю, памятаю, што шмат хто адганяў. Памятаем кадры, як Марыя Калеснікава там спрабуе залагодзіць гэта, каб ніхто не падыходзіў. Людзі хацелі, верылі ў тое, што гэта атрымаецца мірным шляхам, што Лукашенка пабачыць, што шмат людзей супраць, правядзе другі тур, пакарае тых сілавікоў, якія збівалі людзей і гэтак далей. Часам даводзілася і сябе ад гэтага зману спрабаваць адвесці. Таму што
Сапраўды здавалася, вось гэта вялікі моц, сіла, што выйшла ўся краіна, Жабінка, Слонін, ну, ўсе гарады, масты. Ну, ён пабачыць, сыдзе. Часам такі зман даводзілася ледзь не ўлазіць. Ну, потым з цягам часу аказалася, што Лукашенко не змяняецца, і рэжым не будзе ніякіх мірных шляхоў выкарыстоўваць, хаця людзі хацелі сапраўды мірным шляхам. Ніхто не браў зброю, хаця на руках там дзесяткі тысяч людзей, якія маюць зброю там на паляванне і гэтак далей. А што ты думаеш адбылося б, калі ўсё ж такі дэманстранты ўзялі зброю ў рукі? Глядзі, дэманстранты не ўзялі зброю ў рукі, але застрэлілі Шутава у Брэсце, мне здаецца. Наколькі я памятаю, застрэлілі Трайкоўскага. Магла б быць вайна, унутраная вайна. Ніхто б не хацеў такога сцэнару. Але, мне здаецца, гэты рэжым быў больш блізкі да таго, каб яна распачалася. Народ мудра паступіў, павёў сябе, але, як бачым, ахвярамі гэтага ўсё роўна сталі людзі, палітвязні, людзі збітыя, пакалечаныя, людзі, хто вымушаны быў пакінуць усё ў Беларусі, з'ехаць у іншыя краіны. Але мы жывыя. А ты адчуваеш адказнасць за тое, што ёсць забітыя, ёсць зняволеныя дагэтуль? Персанальную адказнасць ты адчуваеш за гэта? Ну, зразумела, што адказнасць за гэта нясе рэжым, таму што ён забіваў, ён знішчаў і ён катаваў людзей, ён усё гэта праводзіў. Безумоўна, я адчуваю адказнасць, ці можна было штосьці па-іншаму зрабіць, ці можна было б пазбегчы гэтых ахвяр. Думаю пра гэта. Да якой высновы ты прыйшоў? Я прыйшоў да высновы, што трэба працягваць барацьбу з гэтым рэжымам, нягледзячы на тое, што ён хоча зараз усё залагодзіць, перагарнуць старонку, што з ім можна дамовіцца, што ён, можа быць, калісьці вызваліць палітвязняў, толькі палітвязняў 1200, нават калі ён там павызваляў, кажуць, 300, а палітвязняў усё роўна засталося 1200. Лукашенко вызваляе кагосьці, цяжка хворых, а набірае потым новых палітвязняў, і гэта кола будзе бясконца круціцца. Рэжым не зменіцца. Рэжым будзе працягваць абараняць сябе ўсімі сродкамі, у тым ліку зброяй, забіваць людзей. І адзінае выйсце – гэта працягваць барацьбу з гэтым рэжымам, але адэкватную, без непатрэбных ахвяр. Без таго, каб падстаўляцца. Трэба больш разумна, больш тэхналагічна, іншымі спосабамі. Пакуль ідзе інфармацыйная барацьба, я думаю, што мы ў ёй даволі паспяхова. Мы, я кажу пра ўсе беларускія медыі, дзейнічаем. І варта пакуль працягваць яе, рыхтаваць сілы на момант X, які, безумоўна, будзе, таму што такая гісторыя. За 35 амаль гадоў незалежнасці былі розныя моманты, і яны ўвесь час паўтараюцца. Праз 3, 5, 7 гадоў, 10. Расце новае пакаленне, якое хоча жыць свабодна. І чым больш кіпення, тым мацней потым выбух будзе. Калі не хапае ўжо нават бульбы, а ўсе здзекаваліся, што там краіна бульбашоў. І гэты момант абавязкова надыдзе. Момант X. Акно магчымасцяў. Смерць Лукашенка ці да смерці Лукашэнкі. Некія спробы Расеі штосьці змяніць. І нашыя спробы. Вось варта рыхтавацца да ўсіх сцэнароў. Добра, што ў нас ёсць тыя, хто можа гарантаваць бяспеку, ваяры, якія маюць у тым ліку баявы досвед ва ўкраіне, полк Каліноўскага і іншыя. Добра, што ў нас ёсць палітыкі, якія маюць міжнародны досвед, палітычны, сустрэчы на вышэйшым узроўні, гарантыі ад краін заходніх, што Беларусь адна не застанецца, што яе падтрымаюць. Добра, што ў нас засталіся людзі нікуды не зніклі з 20-го году. Хтосьці зараз менш актыўна цікавіцца палітыкай, да 20-га таксама асабліва не цікавіліся палітыкай, але потым, калі гэта пачало раскручвацца, усе раптам пачалі цікавіцца, таму што людзі адчулі, што штосьці ад іх залежыць, штосьці яны могуць самі вырашыць. І гэта ўсё гісторыя паказвае, што ў любым выпадку здарыцца. Нам варта працягваць назапашваць сілы і рыхтавацца да ўсіх самых розных сцэнароў, якія могуць адбыцца.
не сварыцца адзін з адным, хто лепш, хто горш, пакуль ёсць адзіны, умоўна кажучы, вораг, адзіная мэта, супраць якой усе мы і змагаемся. Хоць для кагосьці, можа, гэта змаганне не ёсць змаганнем такім наўпроставым, як для нас, мы ў адкрытую кажам, мы супраць гэтага рэжыму. Шмат якія меды застаюцца ў больш такіх строгіх журналісцкіх стандартах і ключы, што мы незалежна асвятляем падзеі, але ўсе мы разумеем, што вядзецца барацьба і за розума, і інфармацыйная барацьба, і барацьба супраць гэтага рэжыму. Таму ён і цісне, таму што гэта барацьба працягваецца. Таму што калі б для яго не было гэта небяспечна, ён бы ўжо спыніў гэтую барацьбу, вызваліў бы палітвязняў, сказаў, што вы ніхто, беглыя, мяне не хвалююць, для мяне гэта не ёсць небяспечна. Ён працягвае ціск. Гэта значыць, што мы жывыя, мы працягваем і абавязкова пераможам. Это ж многія спадзяюцца, што зараз прыйдуць амерыканцы і дамовяцца з Лукашэнкам, вызваліць палітвязняў, перагорнуць сторонку. Як ты ставішся да гэтага? Прыходзілі, я памятаю, вывучаў гісторыі, пасля 2006-го прыходзілі, і пасля 2015-го была лібералізацыя. Але ў выніку гэта ўсё вяртаецца на колы свае. І, на жаль, як паказвае гісторыя, гэта проста як гандаль людзьмі выглядае. Хоць гэта добра, калі людзі выйдуць на волю. Таму усе дзеянні, якія прывядуць да таго, каб выйшлі палітвязні, каб ім дапамаглі, гэта добра, нават калі трэба ахвяраваць чымсьці зараз. Што цябе найбольш кранула падчас пратэстаў? Ці былі моманты, калі ў цябе слёзы на вачах былі? Так. Такім момантам быў акурат, калі Лукашэнку крычалі «Уходи», тады для мяне гэта перагарнула ўсё, што было да гэтага моманту. Канешне, без слёзаў было немагчыма глядзець на тыя кадры, якія нам дасылалі 9, 10, 11, далёка не ўсё з гэтага было апублікавана. Адкрытыя раны нам дасылалі кадры са шпіталёў. Лекары былі ў шоку, яны не маглі таксама паверыць у тое, што адбылося. І тады гэта проста было шокам. І я думаю, што вельмі важна захоўваць гэтыя архівы, таму што шмат з гэтага не было апублікавана. І гэта абавязкова спрычыніцца да незалежнага суду. Мы не будзем, я спадзяюся, у новай Беларусі будучыні незалежнай судзіць так, як Лукашенка, што вы ўсе працавалі на рэжым і вы ўсе маеце пайсці за краты. Гэта павінны быць сапраўдны незалежны суд, а шмат сведчанняў засталося, пачынаючы ад камеры Акрэсціна. Я думаю, хтосьці іх захаваў, сканчаючы тысячамі паведамленняў, якія нават мы прапусцілі. А мы атрымлівалі паведамленні, нас 4 чалавекі тады ў рэдакцыі было, з кожнага кутка Беларусі і свету. Усе беларусы ў свеце выйшлі. Таму варта будзе асобна пра гэта потым напісаць, супаставіць усё і выдаць розныя вялікія фільмы і, канешне ж, справядлівыя і незалежныя суды. Раскажы, як пачаўся канал «Нехта», праект «Нехта». Праект «Нехта» пачаўся ў 2015 годзе, напярэдадні выбараў лукашэнкаўскіх выбараў 4 кастрычніка. У гэтым годзе будзе адзначацца 10 гадоў. «Нехта» пачаткова гэта была ліцэйская акурат група, з якой мы выступалі і ў пераходах. Музычная, маеш на ўвазе? А ты там кім быў? На ліцэйскіх я граў на трубе. І спяваў таксама. Мы выступалі на ліцэйскіх вечарынах, калі ездзілі ў Польшчу, канцэрты і гэтак далей. Таму першае відэа на канале «Нехта», гэта пачаткова быў YouTube канал толькі створаны, была песня, кавер «Выбора нет». «Сплин», «Выхода нет», вядомая песня. Ну і мне чамусьці ўзнікла такое жаданне пераасэнсаваць тое, што адбываецца ў Беларусі на папулярны матыў. І гэта атрымалася зрабіць, хоць тады гэта не стрэльнула на сотні тысяч, але я памятаю, што там десяткі тысяч, нават больш за 50 тысяч. Для мяне гэта было ўжо вельмі шмат, таму што канал толькі быў створаны, і гэта быў класны пачатак. Ну і да, вось з такой песні гэта ўсё пачалося. Потым выкладваў
розныя відэа, больш музычныя, песня не толькі палітычныя, там былі, напрыклад, «Феерверк», адна з песняў, это быў таксама кавер на «Аганькі», «Ляпіс Трубецкі». Таксама потым пачаў выкладваць не толькі песні. З цягам часу, дзесьці праз паўгады, праз год, пачаў выкладваць, як жывецца ў Беларусі сапраўды. Памятаеш такую прапагандысцкую кампанію «Беларусь – страна для жизни». Вось я ўзяў гэты голас, агучку такую пафасную і замяніў кадрамі больш рэальнымі. То бок кошты ў крамах, дарогі? Так, дарогі, як у абменнік, вось гэтыя чэргі, як там бегаюць у секонд-хенды за адзеннямі і гэтак далей, мясцовыя розныя, не ведаю, вёскі, у якім стане знаходзяцца і так далей. А тэкст быў той же самы пафасны, што Беларусь – страна для жизни. Ну, бо мы ж хацелі паказаць заўжды Беларусь такую, якая яна ёсць для ўсіх, а не толькі для камер, для пафасу. Ну і гэта потым я пачаў рабіць ужо на больш сталай аснове. Пачаўся фармат «Ну і новасці» ў 2017 годзе, які паказваў кожны тыдзень, што адбываецца, рэпрэсіі, суды, нават тады, якія былі. Ларычаў, памятаем, такога мастака, якога пабілі. Вось гэтая вайна з Шуневічам, рубрика «Удар пад дых», дзе кожны тыдзень распавядалася пра злоўжыванне паўнамоцтваў міліцыі. І гэта ўсё, можна сказаць, пачаткі каналу «Нехта». Многія даведаліся пра «Нехту» як пра тэлеграм-канал, калі, мне здаецца, гэта быў 18, 19, 20 год, калі проста імкліва расла папулярнасць тэлеграм-канала на хвалі таго, што з'явіліся інсайды з сілавых структур, і толькі «Нехта» гэта мела, і «Нехта» была першай, хто паведамляў інфармацыю. Канешне, людзі проста патокам павалілі на «Нехту», таму што можна было пабачыць нейкія эксклюзівы. Як ты лічыш, адкуль ішлі гэтыя злівы? То бок, па маіх адчуваннях, гэта было КДБ, таму што пераважная колькасць усёй інфармацыі, калі не ўся, была пра міліцыю. Ну, ясна, што свае пра сваіх не зліваюць, так, а зліваюць, ну, супраць кагосьці. І паколькі мы ведаем, што до 2020 года ведомствы паміж сабой канкуравалі, ваявалі, і гэта там не першая спроба КДБ дыскрэдытаваць там міліцэйскія структуры, таму што ім важна захаваць больш уплыву, то гэта было, ну, як бы натуральна. Што ты сам пра гэта думаеш? Я таксама сутыкаўся з такімі меркаваннямі, што гэта была вайна спецслужбаў, вайна КДБ з міліцыяй. Я думаў пра гэта, і, магчыма, у некаторым сэнсе так і было. Але я дакладна ведаю, што адной з нашых крыніцаў, напрыклад, быў спадар Жыгар, які зараз у Белполе, і ён пацвердзіў, што вельмі шмат міліцыянтаў чытала, сачыла і дасылала інфармацыю ў тэлеграм-канал «Нехта», таму што яны ведалі, што гэта бяспечна, я не знаходжуся ў Беларусі, што гэта не цэнзуравана, гэта не рэжымная структура, і што гэта канал, які проста паказвае тое, што адбываецца насамрэч. Я нават распавядаў такую гісторыю, што часам мы публікавалі штосьці, пакуль яны самі ў аддзеле яшчэ не ведалі пра гэта, пра некую там газель ці машыну, якая гарэла. Таму дакладна ведаю, што шмат было крыніц сапраўдных, якія зараз знаходзяцца не ў Беларусі, нават у іншых краінах. Магчыма, сярод гэтых зліваў, сярод крыніцаў былі і злівы ад КДБ. Дарэчы, пазней яны былі такія больш разумныя. Пазней, як мне здаецца, пачалі зліваць і МУС, Міністэрства ўнутраных справаў, але для таго, каб адсачыць, хто можа зліваць інфармацыю. Таму што там былі такія нязначныя, там п'яны міліцыянт паваліўся, штосьці кшталту такога, але я заўважыў, што гэта дасылаецца з розных крыніц, і ў розных месцах у гэтым дакуменце па-рознаму коскі, дзесьці дадатковы прабел. І я тады зразумеў, што яны спрабуюць вылічыць. Тады Шуневіч адрапартаваў, што яны нібыта знайшлі ўсе крыніцы канала «Нехта». Я з усімі крыніцамі, з большасцю пераважнай, быў у кантакце, бо тады яшчэ асабісты свой кантакт у апісанні канала даваў. І яны кажуць, нічога, нават на дэтэктар хлусні ніхто не выклікаў. У цябе была нейкая маральная дылема, кшталту мяне могуць выкарыстоўваць сілавікі ў нейкіх сваіх мэтах,
інтэрнэтах, то трэба думаць, як бы варта ці не варта публікаваць, што публікаваць, як верыфікаваць. Так, для мяне галоўнае гэта было, каб інфармацыя была праўдзівай, каб гэта не было выдумана з мэтай ІПСО, як зараз кажуць, ці з іхнымі мэтамі. Калі гэта інфармацыя спраўджвалася, калі часам пісаў да нейкіх сведкаў, якія ў тым горадзе жылі, штосьці там на мясцовай дыскатэцы кагосьці мент пабіў, умоўна кажучы, ці была гэтая дыскатэка ў той дзень, ці гэта было ў плане мерапрыемстваў, хто там удзельнічаў. ВКонтакце трэба было пісаць да людзей, якія з таго гораду і маглі штосьці бачыць. І на 90-95% гэта ўсё пацвярджалася. Потым, калі пачалі ўжо такія мэтанакіраваныя злівы рабіць, канешне, гэта было бачна. Так як кажу, яны некія нязначныя вельмі пачалі і дзіўныя паведамленні дасылаць, ужо без подпісаў, ужо без пячатак і гэтак далей. Але гэта таксама і элемент барацьбы быў са злівамі ўнутры сістэмы, таму што яны баяліся, што сальюць, і потым пачалі зачытваць вось гэтыя зводкі пра ўнутраны састаў, аператыўны склад міліцыі ўжо вусна. Але і мы гэта публікавалі таксама. Проста тады, калі няма дакумента, а толькі вусныя сведчанні, яно пацвярджаецца, але гэта менш упэўнена неяк выглядае. Нам хацелася, канешне, больш дакументаў. А якая была матывацыя тых крыніц, з якімі ты меў магчымасць пагаварыць, распытаць, зліваць нейкія дакументы? Што іх не задавальняла ў сістэме, ці чаго яны хацелі дасягнуць праз гэта? Шмат што не задавальняла, пачынаючы ад ціску з боку кіраўніцтва, нізкіх заробкаў, тое, што цябе нават чалавекам не лічаць, агулам атмасферы ў краіне, коштаў, немагчымасцю выязджаць за межы і гэтак далей. Вельмі шмат у іх было тым, чым яны незадаволеныя. А зараз, я думаю, тая незадаволенасць яшчэ больш. Кагосьці яны там задобрываюць з галоўных сваіх выканаўцаў, але сярод такіх шараговых сілавікоў таксама вялікая незадаволенасць і зараз ёсць, таму што гэта нікуды не дзелася. Тыя умовы працы, умовы жыцця. Кагосьці яны затыкаюць там гэтымі абшчагамі, кагосьці гэтымі таннымі крэдытамі, кагосьці вось маладыя міліцыянеры вымушаныя дапрацоўваць да канца кантракту або да канца вучобы, або трэба выплачваць вельмі шмат грошай. Яны прыдумалі розныя спосабы ціску, каб чалавек заставаўся ў гэтай сістэме, каб чалавек нічога не мог сказаць супраць гэтай сістэмы, адразу пойдзе за краты, калі што. Таму незадаволенасць была, ёсць і будзе, пакуль нічога не зменіцца кардынальна. Напэўна, самай гучнай гісторыі, прынамсі, адной з самых гучных, была гісторыя з магілёўскім даішнікам, пра якога нехта паведаміла, што адбылося ягонае забойства, якое пасля аказалася самазабойствам. Гэта было ў 19 годзе. Можаш згадаць тую гісторыю, як развіваліся падзеі, як ішла інфармацыя? Самазабойствам гэта потым афіцыйныя ўлады версію высунулі, следчы камітэт, але шмат хто з ёй і дагэтуль не згодны. Памятаю, што штосьці адбылося ў той вечар, здаецца, пятніца была. Я акурат ехаў з Катавіцаў, дзе вучыўся на Белсад, дзе працаваў у сатырычнай праграме, кожны тыдзень ездзіў, і ў цягніку там сувязь кепская, ад станцыі да станцыі мне трэба было зразумець, што адбываецца. Таму што іншыя каналы пісалі пра гэта няўцямна, незразумела. Вядома было, што вельмі шмат перакрытых дарог, што штосьці, можа, здарылася, бо ўлады нічога не паведамлялі. І я спрабаваў зразумець, я напружваў усе старыя кантакты. Людзі спрабавалі знайсці інфармацыю, потым з'явілася фота Волгі, якой нібыта ехалі цыгане, памятаем, потым это прывяло да аблавы да цыгану, на цыгану ў Беларусі. І потым вось так, як і ішло ў канале. То бок ўсё, што на той момант станавілася вядома, публікавалася. Вядома, калі гэта адпавядала рэчаіснасці, таму што ўкідаў шмат было, што з Расіі нейкія групоўкі захопліваюць горад, штосьці вельмі шмат такога ішло, але толькі ад надзейных крыніц тады публікавалася інфармацыя, і апынулася, што яна спраўджаная.
А як ты ацэньваеш, наколькі правільна вы дзейнічалі? Ну, ясна, што ўжо постфактум, гледзячы на тое, што адбывалася, таму што, у прынцыпе, вы маглі таксама спрычыніцца да вось гэтай аблавы пасля на цыган у Беларусі, таму што было паведамлена, што яны нібыта былі ў машыне, у якой вывалаклі гэтага даішніка і нібыта там у лесе пасля забілі. Хоць па факце гэтага не было, і людзі пацярпелі ні за што, ні пра што, проста праз ксенафобію, так, там усіх цыган прапясочылі, там, не знаю, што было, но это былі аблавы на іх. Вось, і яны пацярпелі ў выніку ўсяго гэтага ні за што, ні пра што, так, таму што гэта не пацвердзілася па выніку. Ну, калі яны былі ні пра што, ні за што, то чаму МУС рабіў аблавы на іх? Вось тады трэба запытаць, і хто быў ініцыятарам гэтых аблаваў? Шуневіч? Тады трэба у гэтага дасведчанага ахотніка і рыбалова запытаць. Дарэчы, яго пасля гэтага знялі. Ты думаеш, гэта магло быць апошняй кропляй для таго, каб яго ўсё ж такі пасунулі з гэтай пазіцыі? Ён быў міністрам унутраных спраў на той момант. Я не ўпэўнены, ці адразу пасля гэтага, таму што здавалася, вось зараз здымуць, але Лукашенка заўжды ў такія моманты ён крыху адцягвае, а потым памятаю, што потым Караеў прыйшоў і былі такія надзеі, што зараз будзе лепш, што ён такі дасведчаны, мудры кіраўнік. Ну, ён, дарэчы, памятаем, што ў 2020 годзе выбачаўся, потым яму ўжо далі па шапцы за тое, што ён выбачаўся за занадта жорсткія дзеянні. Тады яны самі не ведалі, што рабіць, ці выбачацца, ці эскаліраваць сітуацыю. Таму, ну, вось Шуневіча, магчыма, і знялі пасля гэтага, але не адразу. Яшчэ была адна гучная гісторыя. Гэта калі ў 19 годзе нехта паведаміў пра тое, што едзе на дарозе, там затрымалі п'янага мэра Слоніма Геннадзя Хоміча з ягонай жонкай. І гэта пасля не пацвердзілася. Ён пакрыўджаны пайшоў у суд, падаў на цябе пазоў і выйграў гэты суд за абразу гонару і годнасці, так, маўляў, там рэпутацыю падпісавалі яму. Але маё пытанне, чаму ты не палічыў патрэбным выбачыцца пасля гэтага? Гэта афіцыйна не пацвердзілася, праз Лукашэнкаўскі суд не пацвердзілася. А як насамрэч было і ці афармлялі гэта афіцыйна, мы потым спраўджвалі базы, калі былі злітыя, у тым ліку і Хоміча. Не памятаю дакладна, што мы там знайшлі, але ў яго былі правапарушэнні. Ці афармлялася гэта афіцыйна ці не, але інфармацыя была ад надзейных крыніц, і таму тое, што ён пайшоў у суд, гэта таксама быў адзін з элементаў ціску на канал пасля той справы пра абразу Лукашэнкі. А ціскаў такіх вельмі шмат было. Карацей, ты дагэтуль мяркуеш, што, магчыма, ён ўсё ж такі быў п'яны там з жонкай? Можа, ён і зараз п'яны. Яго хтосьці прыкрыў. Я не ведаю. У сэнсе, тады, на той момант, для нас гэта была пацверджаная інфармацыя. Тое, што ён спрабаваў гэта абвергнуць, ну, мы размаўлялі са сведкамі з яго атачэння, гэта не проста была інфармацыя ад адной крыніцы, што ён сапраўды з'яўляецца п'яным у розных месцах. Хтосьці бачыў, як ён сядаў за кіраўніцу у такім, можа, пасля лекаў у выглядзе, можа, п'яным. Чаму ён афіцыйна адразу не абвергнуў гэтую інфармацыю, а толькі пасля неяк там пайшоў у суд? Я разглядаю гэта проста як адзін з элементаў ціску. А як увогуле сілавыя структуры рэагавалі на тое, што з'явіўся канал «Нехта»? Што ты можаш прыгадаць? Спачатку яны не разумелі, што адбываецца, нейкі такі канал, які, ну, там штосьці 5 тысяч, 10 тысяч падпісантаў, гэта 10 ў інтэрнэце, я памятаю, як TikTok з'яўляўся, такі гэта 10 там штосьці. І пазней, як ужо пачаліся злівы той інфармацыі, якую яны хацелі схаваць, яны сталі разумець, што гэта рэальная зброя супраць гэтай сістэмы. І пачалі рознымі метадамі ціснуць, у тым ліку фальшывымі злівамі, як я казаў, у тым ліку спрабаваць знайсці інфарматараў, якія дасылалі інфармацыю. На той момант яшчэ не было гэта так развіта ў Беларусі, вось гэтай сістэмы Кіпот, што можна было знайсці па твары, гэта толькі было ў распрацоўцы і толькі ўкаранялася. Таму яны не маглі так хутка шукаць крыніцы. А ў нас крыніцы былі вельмі ў розных міністэрствах, заводах, ад прыбіральшчыц да высокіх у кабінетах чыноўнікаў. І яны проста не ведалі, адкуль гэта можа ісці. Гэта мог быць любы чалавек з завода МТЗ, МАЗ. І таму яны не ведалі, як з гэтым змагацца. Адным з метадаў змагання яны выбралі правільную стратэгію. На той момант Міністэрства абароны Беларусі вельмі хавала ўсе выпадкі
злоўжывання паўнамоцтвамі, выпадкі смерці нейкія трагічныя з салдатамі падчас вучэнняў і гэтак далей. І ў нейкі момант яны зразумелі, што мы ўсё роўна гэта апублікуем, таму што у нас было шмат крыніц адтуль. Дарэчы, перад уварваннем ва ўкраіну мы таксама паведамлялі, што 50 000 войскаў збіраецца. З закрытых было яшчэ да таго, як усе пачалі пісаць. І яны ведалі, што гэта магчыма, немагчыма спыніць, прадухіліць. І такім чынам яны пачалі першыя публікаваць пра выпадкі чагосьці ў войску, каб на іх спасылаліся. Калі інфармацыя некая з'явіцца, не ўсе пісалі, што першым пра гэта паведаміў тэлеграм-канал нехта, а каб пісалі, што Міністэрства абароны паведаміла. А нехта, калі там нейкія дэталі там дадаў, то гэта ўжо не ўсе ўпішуць, і, магчыма, гэта дэталі не спраўджаныя, навошта нам нейкія паперэджанні, небяспека і гэтак далей. Вось так гэта і адбывалася. Таму, можна сказаць, мы навучылі Міністэрства абароны Беларусі працаваць па такіх еўрапейскіх стандартах. На жаль, апошнім часам гэта менш заўважна, але я бачу некаторыя такія публікацыі пра трагічныя выпадкі і не так даўно. Калі ты адчуў, што нехта мае рэальны ўплыў? Калі пачаліся цытаты ў розных СМІ, онлайнер, Тутбай, Наша Ніва, калі абагналі, напрыклад, Беларусь галаўнога мозга, для мяне тады, хоць мы у вельмі добрых стасунках былі на той момант з Ігорам Лосікам, ён не супраціўляўся таму, што мы хочам быць першым каналам у тэлеграме на той момант. Я не памятаю, мы абагналі там больш за 10-50 000, можа, у нас было, у яго 40. Я памятаю, як за одну ноч ад 40 до 80 000 падскочыла колькасць падпісантаў. Гэта акурат была ноч з тым даішнікам. Гэта для мяне сведчыла пра тое, што людзі хочуць знаць праўду. Я памятаю, як нас хтосьці крытыкаваў, навошта вы выклалі фота забітага даішніка. Для мяне гэта было прынцыповай пазіцыяй, я нават пост пра гэта напісаў, таму што шмат каму гэта было непрыемна бачыць. Зараз у тэлеграме, напрыклад, можна хаваць такія паведамленні, тады гэта нельга было. Для мяне галоўнае заўжды было паказваць праўду, рэчаіснасць такой, якая яна ёсць. Калі камусьці гэта не падабаецца, ён проста шукае на іншых каналах, дзе гэта заблюрана, але для нас важна было менавіта паказаць для аб'ектыўнага расследавання, у тым ліку шмат хто дагэтуль не верыць у афіцыйную версію з тым даішнікам. Ну і вось... Трэба проста сказаць для тых, хто не ведае кантэкст, што ён там без штаноў, і ён, як бы, калі верыць афіцыйнай версіі, гэта было самазабойства, то ён яго сфабрыкаваў. То бок ён зрабіў все так, каб выглядала як забойства. Менавіта. Так, ён у наручніках там, ён і пасля гадалі, якія маглі быць прычыны. Магчыма, што ён хацеў, каб сваякам выплацілі нейкія кампенсацыі, што гэта пры выкананні доўгу. Розныя з'явіліся версіі, інсунацыі, але для нас было важна не... Мы версіі таксама пісалі, але не ставіць некую адну з галоўных. Мы разглядалі ўсе варыянты, давалі ўсе факты, якія былі на той момант, калі гэта было бяспечна для крыніц. Мы ўсе памятаем кейсы Гайко і ЧКБ, недаўна Матолькі і Гаюна. Ці былі спробы сілавікоў нейкім чынам пранікнуць у нехту? Дзіўныя асобы, якія прасіліся на працу, высылалі CV, якія толькі з Беларусі выехалі 2 тыдні таму, а працавалі на рэжым ці там на сілавікоў. Мы такіх адсеиваем ужо даволі даўно. Магчыма, у 2020 годзе хтосьці спрабаваў парасочвацца. Для разумення сітуацыі мы працавалі у сядзібе Беларускага дому ў Варшаве. Такі фонд буйнейшы у Польшчы, звязаны з беларусамі, гістарычны, больш за 15 гадоў уже амаль працуе. Мы сядзелі тады ў офісе, і калі пачалі прыязджаць пацярпелыя ад пратэстаў, збітыя людзі, якім трэба была дапамога, там былі і грашовая дапамога, і медычная дапамога з боку Польшчы, з боку беларускага дома. Гэта ўсё было ў адным і тым жа офісе, дзе мы былі. Зразумела, што тады была рызыка, што хтосьці і з агентаў, і са спецслужбаў можа тады пранікнуць.
Мы тады выкарыстоўвалі такія ахоўныя сродкі. Ну, у падрабязнасцях дзеля бяспекі можа калісьці распавядзем, але нават вокны мы для разумення сітуацыі такімі сталамі барыкадавалі, каб хтосьці нават не мог закінуць там гранату, штосьці, бо было вядома, дзе наш офіс, усе ўжо на той момант, хто быў у кантэксце, ведалі, яшчэ нават да таго, як Дудь прыйшоў і паказаў, дзе гэта было, але мы не хаваліся, мы працягвалі працу з офіса, хаця нас было там 4 чалавекі на той момант, зачынялі дзверы хлопцаў мацнейшых, пакрепче, замаўлялі, каб яны там уначы дзежурылі. Карацей, было цікава, спалі на матрасах тады у 20-м годзе. Ну, былі дзіўныя асобы, якія потым пачалі нейкія паклёпы на нас, але гэта былі такія побытавыя справы, нейкія дробныя, што камусьці на $100 несправядліва менш плаціць. Мы на гэта асабліва ўвагі не звярталі, але зараз вельмі жорсткія працэдуры адбору, і зараз проста немагчыма трапіць камусьці, пакуль не пройдзе ўсе гэтыя кругі ада праверак. Таму часам і складана знайсці нейкага новага чалавека, але калі ўжо знаходзім, то гэта надоўга. Ці прапановалі калісьці табе выкупіць нехта ў цябе? Калі яшчэ толькі да 100 000, можа быць, падпісантаў было. Розныя, бо ў Тэлеграме гэта нармальна, калі каналы купляюць. Прычым там за капейкі можна прадаць? Так, і гэта дагэтуль дзейнічае. То бок, я ведаю, што шмат хто з калегаў беларускіх таксама прадаваў каналы. Гэта нармальна было, але для мяне не разглядалася гэта ўвогуле, і не было ніводнай з опцый, таму што тая аўдыторыя, якая там збіралася, гэта была аўдыторыя больш вартасная, каштоўнасная, і немагчыма падлічыць, у грошы перавесці, канвертаваць, таму што гэта актыў, людзі, якія хочуць ведаць праўду пра тое, што адбываецца ў Беларусі, і для мяне гэта ніколі не было такім момантам, які я разглядаў. Калі б зараз табе прапанавалі там, не знаю, 500 000 евро за сетку каналу нехта, аддаў бы? Не. Ні за якія грошы? Не, на дадзены момант нават патэнцыйна, калі з партнёрамі вядзецца гаворка, то для нас незалежнасць, аўтаномнасць каналаў на першым месцы, хаця я ведаю, што было б нашмат прасцей, калі б мы сталіся, напрыклад, часткай нейкай буйной структуры міжнароднай, са сталым фінансаваннем, вялікай бізнес-структуры, проста яе аддзелам. Гэта было б нашмат прасцей нас, так, стаць часткай нейкай карпорацыі. Але зараз такое не разглядаецца, я не думаю, што такое будзе разглядацца, мы самі станемся карпорацыяй. А ці былі нейкія спробы заказных пастоў, не ў сэнсе рэкламных, а ў сэнсе дыскрэдытуючых? Ці хтосьці спрабаваў прапанаваць нейкія вялікія грошы, каб кагосьці іншага замачыць? Спрабавалі, асабліва ў 2020-2021 годзе. Гэта адразу бачна, нейкія войны бізнесоўцаў, расейскіх нейкіх, якіх я першы раз чую. Для нас гэта было нецікава, таму што мы адразу пазначаем, калі пост рэклама, то мы пазначаем прома ці рэклама. Потым ён выдаляецца, як і норма практыкі ў тэлеграм-каналах. Я нават і не памятаю, каго дакладна з кім, але нейкія ўнутраныя разборкі. Тады яшчэ, калі канал быў пад 2 мільёны, ну, можа, пасля 20-го года на піку. Дарэчы, у жніўні 20-го не давалі ўвогуле рэкламу. Хаця вельмі шмат запытаў было. Хіба што толькі одну рэкламу далі, але за нейкія шалёныя грошы, можа, там больш за 5000 евро. Просто таму, што каб... Мы ж думалі, што мы вернемся, нам не трэба зараз рэклама, нам трэба зараз даціснуць рэжым. Шмат донатаў было, 10, 20, можа 30 тысяч, нам не патрэбная была рэклама. Але потым, калі з часам стала зразумела, што нам трэба становіцца мацнейшымі, зарабляць, таксама потым пачалі даваць рэкламу, вось і тады усе пра гэта пыталіся, але мы давалі толькі калі гэта пазначана, што рэклама, калі гэта не супярэчыць нашым прынцыпам, бо, напрыклад, пасля пачатку вайны мы перасталі даваць увогуле расійскія каналы, звязаныя з тымі, хто плаціць грошы, падаткі ў Расіі. Нехта сёння гэта не адзін YouTube-канал, не адзін тэлеграм-канал, гэта цэлая сетка розных прадуктаў на розных платформах. Ты можаш прыкладна назваць, якая ваша аўдыторыя, колькі мільёнаў людзей вы ахопліваеце? Падлічыў спецыяльна перад інтэрв'ю. У сакавіку і красавіку агульная колькасць праглядаў на ўсіх
пляцоўках, на ўсіх платформах была пад 600 мільёнаў, каля 600 мільёнаў праглядаў. Дзейнічае зараз 15 каналаў на 5 платформах. Мы кажам пра YouTube, Telegram, Instagram, TikTok і Facebook, і сайт. 6. 4 мовы. Беларуская, руская, ангельская, польскую версію запусцілі. Дарэчы, па-украінску часам у рэдакцыі камунікуем, таму можна казаць 5 моваў. Аўдыторыя самая розная. У Тэлеграме, напрыклад, больш маладзейшая. У Тыктоку не больш маладзейшая, хаця калі запускалі Тыкток, думалі, што Тыкток — гэта моладзевая платформа. Зараз гэта вельмі папулярная платформа сярод такіх асобаў больш сталага ўзросту. І гэта крута, што яны скроляць і шукаюць не толькі там рэцэпты ці штосьці забаўляльнае, але і навіны, якія зараз усіх турбуюць, асабліва пра Украіну. Дарэчы, я заўважыў, што спаў інтарэс да Лукашэнкі, таго, што ён робіць. Калі раней ягоныя заявы былі так шырока, такія хайповыя, як кажуць, то зараз ён увогуле нікога не кранае. Ані сваіх, ані чужых. Хіба што толькі вось калі ён пра бульбу кажа, так, што краіна ж бульбы кажуць, а тут бульбы няма, ўжо і цыбулі няма. Ну і вось гэта, вядома, чапляе. Таму аўдыторыя самая розная. Ёсць шмат беларускай аўдыторыі. Дарэчы, на ўсіх платформах YouTube, 4 каналы, TikTok, там, дзе можна падлічыць без VPN. Пад 10 мільёнаў на месяц было мінулы толькі з Беларусі. Гэта і шорцы, даўгія відэа, і тыктокі, там, дзе паказваецца Беларусь. Але я нагадаю, што шмат хто глядзіць з VPN. Глядзіцца з Нарвегіі, Даніі, Швецыі, там проста няма столькі беларусаў ці расейцаў, якія глядзяць там 3-5 тысяч адтуль. І сочаць праз VPN людзі хочуць ведаць, што адбываецца. Трансфармуецца гэта пастаянна, розныя аўдыторыі, новыя прыходзяць, старыя сыходзяць. У Тэлеграме, напрыклад, можа быць 1000 новых падпісантаў на дзень, але 900 старых сышло. То бок 1000 новых прыходзяць, 900 сыходзяць. Ёсць мінусы. Вядома, што страшна людзям глядзець, быць падпісаным, тым больш на Тэлеграм. Тэлеграм першае, з чым пачалі барацьбу лукашысты. Шмат хто, дарэчы, заходзіць не падпісаны. Я заўважаю, што колькасць праглядаў прыкладна на тым жа ўзроўні застаецца, больш за 200 тысяч кожны пост глядзіць, але колькасць падпісантаў скарачаецца, але колькасць пастаянных праглядаў на пост застаецца. Таму шмат хто глядзіць і не падпісаны. Так. Як Роман Пратасевіч прыйшоў ў нехту? Калі затрымалі Уладзіміра Чудзенцова, які ехаў у Польшчу. Яго затрымалі на мяжы беларуска-польскай, падкінулі наркотыкі. Ён не ўжываў, наколькі я ведаю, увогуле ні алкаголю, ні наркотыкаў, тым больш. І яму падкінулі траву, вось пакетик нейкі з травой, і яго затрымалі, пасадзілі. Пратасевіч быў адным з яго добрых знаёмых сябраў, не ведаю, якія ў іх стасункі на той момант былі. Ён сказаў, што яму таксама небяспечна, таму што ён адчувае, як і Чудзенцоў у апошні час адчуваў нейкія сочку, сачэння каля дому, нейкія дзіўныя рухі з боку, напрыклад, Белтэлекаму, якія прыходзілі нібыта проста замяніць роутер. Роутер мог быць новы не проста з інтэрнэтам. І Пратасевіч тады сказаў, што яму таксама небяспечна. Ён выехаў у Расею без мяжы. Потым я не памятаю, як ён ці праз Украіну, ці адразу ў Польшчу прыехаў. Мы з ім сустрэліся, абмеркавалі ўсю сітуацыю. Я сказаў, што зараз можа быць складана, таму што на той момант, як я і казаў яшчэ ў 19 годзе, калі выпускаў відэа пра Чудзенцова, што ён дапамагаў таксама ў стварэнні кантэнту. Часам дзесьці слог у яго іншы быў, ён проста па-іншаму гэту інфармацыю падаваў для людзей. Такім чынам Пратасевіч сказаў, што я магу паспрабаваць стаць рэдактарам, дапамагаць весці канал, бо я адзін не спраўляўся. Я тады і вучыўся, і працаваў на Белсаце, і рабіў свой контент. На Ютубе, на Тэлеграм часу не хапала, але каб хаця б адзін пост на дзень выходзіў. Я думаў, што ён справіцца, тым больш у яго вельмі багаты досвед быў. Ён у шмат якіх СМІ працаваў, Юррадыё, Тутбай, не ведаеце, на нашай Ніве працаваў.
Не, на шчасце. Але раз ты закрануў Чудзянцова, давай спачатку пра Чудзянцова пагаворым, таму што з яго пачынаецца гісторыя. Так, я думаю, што важна гэта прагаварыць. Чудзянцоў скандальная асоба, так, ён не раз з'яўляўся СМІ, ты ведаеш, што пра яго пісала наша Ніва. Наша Ніва рабіла розныя расследаванні пра Чудзянцова, і там нічога добрага не было фактычна, так. Ці ты ведаў увогуле пра ягоны гэты бэкграунд? Ці цябе гэта нейкім чынам хвалявала? Таму што ён яшчэ ў 90-е, напрыклад, ён працаваў супраць апазіцыі, так. Ён пісаў тэксты супраць розных апазіцыянераў, так. І відавочна гэтая дзейнасць была, ну, дэструктыўная у плане нацыянальных рухаў. За ўсе публікацыі, што выходзілі на нехта, адказваў толькі я. І у мяне ніколі ні ў якім моманце не ўзнікла падазрэнняў, што ён можа працаваць на нейкі іншы бок. І тое, што яго затрымалі, тое, што ён адседзеў 6, здаецца, гадоў, так, ці больш за 5, ну, гэта сведчыць пра тое, што ён не быў на той момант, прынамсі, калі ён дапамагаў са стварэннем контенту, не быў агентам. Ну, не ведаю, ці сваіх агентаў можа і сажаюць, але для мяне ніякіх падазрэнняў не ўзнікла. Людзі могуць мяняць свае перакананні, калі ёсць нейкія абставіны, калі ў 90-е гэта было па-іншаму. Я ведаў пра гэты бэкграунд, я пісаў пра гэта і ў Фейсбуку, і ў відэа, казаў, калі толькі яго затрымалі, што зараз гэта не важна, важна тое, што проста чалавеку за тое, што ён працаваў над фільмам «Крымінальныя матэрыялы», дапамагаў у стварэнні контенту, падкінулі наркотыкі. Вось што мне вядома, так, што насамрэч ён ужо даўно да таго быў у распрацоўцы ГУПАПа, але Чудзянцова крышавалі. Крышаваў хтосьці, хто быў мацнейшы. І выглядала, што крышавала КДБ. Крышавала не проста так, а таму што ён ім быў карысны, яны яго даўным-даўно выкарыстоўвалі. І як бы версія, адна з версій, у тым ліку, што я, ў прынцыпе, дапускаю, што так магло быць, што менавіта праз яго шлі злівы з ГБ, якія ён мог пасля закідваць як інсайды ўжо табе. Уся інфармацыя прыходзіла асабіста мне. Мой канал быў у апісанні. То бок гэта не было ад Чудзянцова, гэта было проста праз канал. Менавіта ён нават не ведаў усяго, што дасылаецца ў канал. Я пісаў гэтыя публікацыі і проста адпраўляю яму, каб ён крыху, як дасведчаны рэдактар-журналіст, падправіў, каб гэта больш прывабна для аўдыторыі выглядала, таму што мяне не было надта шмат журналісцкага досведу на той момант. Вось так і выглядала, можна сказаць, супраца. Прычым гэта тычылася не кожнага паста, можа, там часам раз на месяц, штосьці раз на 2. Наша Ніва рабіла расследаванне пра тое, што яго былі інтымныя стасункі з падлеткамі. І, ну, шмат было, пачынаючы там ад папкі Сексі-Рома, да, і шмат, я не буду просто все это расказваць, но насамрэч па ўсім выглядае, што сапраўды у яго былі прыхільнасці гэтага плану, інтымнага плану да падлеткаў, да вельмі, ну, маладых хлопцаў. І, ну, мне здаецца, што гэта дастатковы аргумент, каб спыніць з такім чалавекам всю супрацу, таму што гэта не окей. Як бы, ці ты ведаў пра гэта, як ты да гэтага ставішся? Я не ведаў, што ў яго могуць быць нейкія стасункі з маладымі людзьмі, ніякіх намёкаў ці чагосьці з яго боку у мой адрас не было, і таму для мяне я не ведаю нейкіх фактаў, якія б гэта маглі пацвердзіць. Ну, у тым ліку там з біяграфіі, што ён уладкоўваўся ў дзіцячы дом для дзяцей з асаблівасцямі развіцця качагарам. Ну, гэта таксама стрёмна. Я не хачу быць адвакатам гэтага чалавека. Варта з ім празмаўляць пра гэта, тым больш, наколькі я разумею, ён можа знаходзіцца зараз у Беларусі, і любыя дадатковыя словы ў гэты бок могуць спрычыніцца да небяспекі. Я не ведаю, чым ён зараз займаецца. Я павінна сказаць, што наўрад ці яму штосьці пагражае, таму што ён, седзячы ў турме, супрацоўнічаў з адміністрацыяй, псаваў жыццё ў тым ліку палітвязняў, яны самі пра гэта расказвалі. Так? І мне здаецца, ў гэтай сітуацыі выгароджваць Чудзянцова не окей. Як ты лічыш? Я не выгароджваю Чудзянцова, я ізноў жа не выступаю ягоным адвакатам, я кажу толькі тыя факты, якія былі. Ці памяняў ты проста меркаванне пра яго? Гэта мяне цікавіць найперш. Я разумею, што ты тады мог не ведаць, ці гэта не магло мець нейкага значэння тое, што было раней у ягонай біяграфіі, так?
Але сёння, мне цікава, ці сёння ты па-іншаму глядзіш на гэтага чалавека? Я гляджу на ўсю гэтую сітуацыю толькі з боку фактаў. Быў чалавек, які дапамагаў у стварэнні моцнага кантэнту, які ударыў у тым ліку па Лукашэнку асабіста, якога за гэта жорстка затрымалі, наколькі я разумею, збілі, адседзеў 6 гадоў. Зараз ён выйшаў і можа знаходзіцца у небяспецы, я не ведаю, чым ён зараз увогуле займаецца. Таму я просто не хачу нашкодзіць таксама дадаткова гэтаму чалавеку, калі ён зможа выйсці, асабіста распавесці пра ўсё гэта, адказаць на ўсе пытанні, тады і можна вырашаць і судзіць дадаткова. Калі пасадзілі Чудзянцова, з нехты прапалі многія злівы, якія былі раней. То бок стала менш інсайдаў ад сілавікоў. І гэта, зноў жа, пра тое, што ўжо калі ты там збіраеш мазаіку, то было ўяўленне, што ўсё ж такі, магчыма, ён быў крыніцай інфармацыі. Я не памятаю, каб было менш. Можна адгартаць стужку, прыкладна столькі ж і было да жніўня 2020 года вельмі шмат рознай інсайдерскай інфармацыі. Па каранавірусу вельмі шмат з усіх міністэрстваў было. Закрытая інфармацыя, даклады, якія Савет міністраў і іншыя, у тым ліку тое, што на стол Лукашэнкі трапляла. Вельмі шмат можна адгартаць, паглядзець, мы нічога не выдаляем. Пасля вызвалення ён не спрабаваў з табой звязацца? Не. Вяртаючыся да Рамана Пратасевіча. Якая была ягоная роля ў нехце, тому што ён сябе ледзь не галоўным называў? Раман Пратасевіч адпрацаваў у нехце менш за 9 месяцаў. Ён далучыўся да каманды ў снежні 19-го, сышоў у верасні 20-го. І так, ён трапіў проста на ўсе гэтыя часы турбулентнасці, часы такой небяспечнай дзейнасці і вельмі магутнай дзейнасці. Памятаем каранавірус, першыя пратэсты, акцыі, ланцугі салідарнасці, потым жнівень 20-го. І, канешне, гэта ўсё вельмі моцна біла тады па псіхіцы, увогуле адчуваннях чалавека. І вядома, што тады, можна сказаць, і для яго нейкі пераломны момант быў, вось тыя інтэнсіўныя 9 месяцаў працы у нехта. Таму, магчыма, гэта на яго таксама паўплывала. Вельмі шмат розных такіх фота, якія нам дасылалі, шакавальныя дакументы. Усё не так проста, насамрэч, калі ты з гэтым сутыкаешся. А ў пэўны момант да нас ішло 200 паведамленняў на хвіліну. Гэта было проста гістарычна, па-першае, а па-другое, складана. Было даволі дзіўна і нечакана, што вось толькі выйшаў фільм Дудзя пра нехту, Рома там з'яўляецца, таксама расказвае, што ён там кіруе тэлеграм-каналам, і даволі хутка пасля гэтага ён сыходзіць. Што стала прычынай, чаму вы разышліся? Розныя пункты гледжання, як ісці далей. Раман хацеў больш такіх актыўных дзеянняў, актывізму. Я хацеў больш у бок медыа, з чаго нехта і пачыналася. Менавіта гэта быў медыйны канал, які не пра акцыі, насамрэч. Гэта было пра інфармацыю, пра медыа. Проста вымушана ў 2020 годзе гэта змянілася, таму што такі быў час, такога ад нас патрабавалі, і калі цябе абжигаюць вагнём, ты не можаш проста сядзець, табе трэба тушыць гэты пажар і ісці наперад. Таму Рома хацеў працягваць акцыі, хацеў прыдумваць новыя метады супраціўлення менавіта канкрэтных дзеянняў вулічных. Я разглядаў нехта як больш журналісцкі праект, расследаванне. Потым мы і выпусцілі «Залатое дно» трылогію і гэтак далей. Таму вось так і разышліся сцежкі. Ён паехаў у Вільню да Святланы Ціханаўскай офіс, нейкім дарадцам ці тэлеграм-каналамі займацца. Ён там Беларусь галоўнага мозга нейкі час узначальваў, наколькі я памятаю. Ці быў час, калі ты мог назваць яго сябрам? Не. Што ты ўвогуле скажаш пра той досвед супрацы з ім? Рома як чалавек, ён блізкі табе? Гэта змяніла маё ўяўленне пра тое, што, па-першае, усе людзі могуць выпраўляцца. Усіх людзей можна навучыць, нават калі ў іх нізкі ўзровень, нізкая матывацыя і іншы падыход. І тое, што варта больш уважліва ставіцца да таго, каго бярэш,
на працу, выпрацоўваць стандарты. Усё іншае гэта быў бесцэнны досвед для мяне асабіста. І дзякуй яму за тое, што ўдзельнічаў таксама ва ўсім гэтым. Я хочу цябе вярнуць у дзень, калі ў Менску саджаюць самалёт РНР, на борце якога знаходзіцца Роман Пратасевіч. Ты даведваешся, што такое адбылося, якія ў цябе былі эмоцыі ў той момант? Мне патэлефанаваў Ян Рудзік, і я ехаў дзесьці на машыне. Я спачатку, кепская сувязь была, я спачатку не пачуў, ператэлефаноўваў і не мог паверыць, уявіць. Я думаў, што гэта нейкія жарты, гэта не было 1 красавіка. Ян Рудзік сказаў, што сам не ведае, што адбываецца, што рабіць. Гэта было яшчэ да таго, як усе паведамленні пра гэта пайшлі ў СМІ. Ніхто не ведаў, ці варта не публікаваць гэта, каб не зашкодзіць, бо калі зараз апублікуюць, што самалёт, на якім ён, хутчэй за ўсё, знаходзіцца, саджаецца ў Менску, то дакладна ўсіх спраўдзяць, дакладна ўсіх выведуць і затрымаюць. З іншага боку, ніхто не ведаў на той момант дакладна, ці ўсё ж такі можа нейкі жарт хтосьці паведаміў пра тое, што самалёт будзе сажацца. Можа проста спраўдзіць, ці няма нейкіх выбуховых рэчаў усіх назад у самалёт пасадзяць і ён даляціць. Ну, але потым, з цягам часу, з усімі расследаваннямі, якія потым пазней з'явіліся, стала зразумела, што гэта была скаардынаваная аперацыя, спланаваная аперацыя спецслужбаў. Ты мог чакаць такога? Не, я не мог чакаць, але я памятаю дакладна, што ў пэўны момант у чатах абмяркоўвалася тое, што не варта лётаць над тэрыторыяй Беларусі, але гэта тады было адзін з 20 метадаў захадаў бяспекі, якіх варта прытрымлівацца. Тады ж не было ні вайны яшчэ ва ўкраіне, ні вось гэтых пагрозаў ўжо крыху спыніліся пасля 20-го года, якія былі. Лукашенко думаў, што ён усё зачысціў, пратэстаў няма і гэтак далей. Гэта крыху па-іншаму ўспрымалася. І вось менавіта з траўня Лукашенко пачаў закрываць Тутбай, саджаць Пратасевіча, масавыя рэпрэсіі, шмат людзей выехала з Беларусі, вось 21 год. Я нагадаю, што да канца 20-го года было менш за 100 палітвязняў. А ўжо пасля 21-го, калі пратэстаў па сутнасці не было, гэта ўсё пачало раскручвацца. Такая помста рэжыму. Ну і Роман быў адной з такіх стартавых кропак усіх рэпрэсій. Ты дапускаў, што Роман зробіць выбар на карысць супрацы з рэжымам? Ратаваць сябе, а не ратаваць іншых? Так, гэта натуральна і гэта нармальна, калі ёсць інстынкт самазахавання, калі над табой стаяць з пісталетам, з дубінай, ты кажаш тое, што яны хочуць сказаць. І іншае пытанне, калі ўжо ўсё быццам бы скончылася і няма патрэбы казаць занадта шмат. Вось тады ў мяне ўзнікаюць пытанні. Мне здаецца, што Роман казаў нават больш, чым патрабавалі ад яго. Воля Лойка добра сфармулявала, што Пратасевіч самы дарагі трафей Лукашэнкі. Навошта ён яму быў патрэбны? Ты разумееш? Ну, я да канца не разумею. Відавочна, што Лукашенко разглядаў нехта як адну з такіх сапраўды рухаючых сілаў пратэсту. Відавочна, што ён быў перакананы, што 20-й год зрабілі нейкія заходнія спецслужбы, як яны казалі, што нейкі спецатряд павукоў у Быдгашчы, некія прыдумлялі прапагандысцкія штампы, што ЦРУ, Масад, не ведаю, Мі-6 стаяць за тым, што адбываецца ў Беларусі. І яны хацелі, можа быць, на ўвесь свет паказаць, як, значыць, США, Злучаныя Штаты ці Захад умешваецца ў выбары, паглядзіце, гэта немагчыма. Аказалася, што ніхто не ўмешваўся, ніхто не планаваў гэтыя пратэсты. Ніякіх сотняў мільёнаў долараў на гэтыя пратэсты вылучана не было. І Пратасевіч быў проста звычайным чалавекам, які ў рэдакцыі публікаваў пасты пра тое, што адбываецца ў Беларусі, якія дасылалі проста людзі. І гэта быў такі удар ізноў чарговы па рэжыму. Бо ён думаў, што сапраўды мы гэта адна з галоўных сілаў. А аказалася, мы проста публікавалі тое, што адбываецца. Я вось ведаю, чаго не разумею. Чаму, калі ім дастаўся Пратасевіч такой высокай цаной, яны зараз яго
ну фактычна просто выкінулі, вось пакарысталі і выкінулі ўсё, типа, ты нам не трэба. Гэта ўся сутнасць гэтага рэжыму. Вось кажуць некаторыя, што Анжэліка Мельнікава там дамовілася з рэжымам, што яна не будзе выступаць публічна ці штосьці, нават калі яна ў Беларусі. З гэтым рэжымам немагчыма дамовіцца. Сёння ты з ім дамаўляешся пра адно, заўтра пра іншае. Сёння грамяць еўраопты, хоць еўраопт адсёгваў, я думаю, велізарныя працэнты гэтаму рэжыму. Вся сутнасць гэтага рэжыма ў тым, што з ім немагчыма дамовіцца, яго немагчыма прадказаць, ён сам не ведае, што робіць, і сам не ведае, што будзе далей. Многія сёння шкадуюць Пратасевіча, так, гледзячы на тое, што з ім адбываецца ўвесь гэты час, што ён дагэтуль не можа знайсці сабе нейкае месца ў новай рэальнасці. Многія, наадварот, па-ранейшаму лічаць, што ён атрымаў тое, што заслужыў, так, і так яму і трэба. Вось якія твае эмоцыі да ўсёй гэтай гісторыі? Мяне няма эмоцый да гэтай гісторыі. Я ўжо столькі разоў мяне пыталі пра гэтую гісторыю, што мне ўжо нават не засталося штосьці эмацыйнага пра гэтую гісторыю распавесці. Памятаю, што быў дакладна шок, калі гэта пасадзілі. Памятаю, што быў шок, калі Пратасевіч пачаў казаць тое, што ён казаў. Мне складана было зразумець, навошта казаць тое, чаго не было ў рэчаіснасці, калі гэтага не патрабавалася. Можна было даволі і так шмат распавесці таго, што хацеў пачуць рэжым. Але казаць дадаткова тое, чаго не было ў рэчаіснасці, для мяне проста не разумею сэнсу. Як ты думаеш, калі б на месцы Пратасевіча ты апынуўся, ты б вытрымаў? Я не ведаю, якія б захады ўжываў рэжым. Відавочна, гэта былі б катаванні, гэта быў бы вельмі жорсткі прэсінг. Але я б дакладна не казаў тое, што ад мяне не патрабуюць казаць пад дулам пісталету. Сябры, калі вам падабаецца наша відэа, калі ласка, падтрымайце нас лайкам, ці калі ёсць магчымасць, рублём. Можна зрабіць перавод праз Patreon, можна падтрымаць нас праз PayPal, можна нават крыптой. Усе даступныя варыянты пералічаны ў апісанні пад гэтым відэа. Мы будзем вам удзячныя за любую падтрымку. Дзякуй, што вы з намі. Вы ў 22-м годзе так даволі актыўна ўпісаліся ў пратэсты ў Казахстане. Я хочу зачитать один з постов того часу, який вышел на канале Нехта у Телеграме. В Алматы огромное количество народа идет маршем до площади Республики. Народ Казахстана, в вас верит все постсоветское пространство. Добейтесь того, чтобы ваши требования были услышаны. Не расходитесь и не верьте лживым обещаниям. Ось моё пытанне, чаму, не знаю, вы, я не ведаю, хто датычны быў да асвятлення той кампаніі пратэснай у Казахстане, лічылі, што вы маеце права казаць казахам, як дзейнічаць. Тому што я сумняваюся, што у вас у камандзе былі казахі на той момант. Так, памятаю прыкладна той момант. Гэта пачатак 22-го году. Літаральна, як пачаліся гэтыя пратэсты ў Казахстане, на нас подписалася плюс 100, 200, 300 тысяч людзей з Казахстану. А з Казахстану людзі у нас сярод падпісантаў былі яшчэ і з 20-го года, якія сачылі за падзеямі. І мы стэлефаноўваліся, камунікавалі з людзьмі, якія былі, можна казаць, сярод арганізатараў тых пратэстаў у Казахстане. Яны казалі, што ўсе зараз чытаюць ваш канал, што гэта адзіны, можна сказаць, галоўны канал, які чытае ўвесь Казахстан. То бок ёсць там розныя Орда КЗ, іншыя, але ў іх там было 30 тысяч падпісантаў ці 50, у нас там было больш за мільён. І яны казалі, што толькі вас слухаюць і толькі вы можаце паўплываць на гэта. Калі ласка, зрабіце аб'яву, каб людзі не разыходзіліся, таму што будзе як у Беларусі, усіх заціснуць, іх пасадзяць і гэтак далей. Гэта гістарычны момант для нашай краіны, гэта вырашальны. У каментарах усе людзі з Казахстану пра гэта пішуць. І паколькі ёсць такі запыт, людзі просяць пра гэта напісаць, мы даем публікацыю, але мы не за шкірку нікога не ведзем і кажам: стойце тут, пакуль вас не расстраляюць. Людзі самі вырашаюць, ці ісці, ці не ісці, ці адпісацца ад канала. Але нашым абавязкам было нехта, гэта хтосьці, гэта кожны, гэта народны канал, праінфармаваць пра гэта. Таму гэта, можна сказаць, не ад нас, нават публікацыя была ад саміх казахаў.
І яшчэ адна цытата з пастоў нехце з тых часоў, з таго кантэксту, зноў жа цытую: «Мы не даем спать спокойно ни одному диктатору на постсоветском пространстве. Каждый тиран, угнетающий свой народ, уже знает, что его время на исходе». І маё пытанне: як ты лічыш, чаму да гэтага не адбылося, так? То бок тираны як былі пры ўладзе, так і застаюцца пры ўладзе, так? Пацярпелі толькі людзі, якія выказаліся, выйшлі, выступілі супраць тыраніі. Тыраны застаюцца ва ўладзе, але іх улада змяняецца. Тое, што было ў Казахстане, напрыклад, яшчэ 5 гадоў таму, гэта зусім іншае. Я размаўляю з казахамі. Гэта зусім іншае, хоць нібыта гэта вельмі жорсткі стыль кіравання, але Такаеў, напрыклад, значна больш пра еўрапейскі зараз. Хоць ён і дапамагае Расіі абыходзіць санкцыі, але ён выступае не занадта за Пуціна. Вельмі старыя устоі зараз змяняюцца. Арменія супраць Расіі, Азербайджан супраць Расіі, у Таджыкістане адмяняюць крымінальнае пакаранне за лайкі. Гэта ўсё малыя змены, якія па ўсёй постсавецкай прасторы адбываюцца. Але ёсць і змены ў адваротным кірунку. Словакія, Венгрыя, тут у нас цяпер ужо сяброўка Расіі. Ну, калі мы кажам пра постсавецкі кірунак, то там гэта глыба надта цяжка, каб змены адбыліся тут і зараз. Калі казаць пра еўрапейскія краіны, дэмакраты, я думаю, паставіць усё на свае месцы. Канешне, добра, што ў дэмакратыі можна выбірацца на прэзідэнта не больш за 2 разы. Трэба, можа, ў нейкіх краінах увесці, каб кіроўнай партыі можна было не быць больш за 2 разы, бо ведаем, што шмат хто злоўжывае гэтым правам, калі мы кажам пра Славаччыну, пра Венгрыю. Калі пра Славаччыну кажам, то Фіцо, відаць, проста не да канца разумее ўсіх наступстваў. Ён прыехаў на парад, нават Орбан больш мудра паступіў, не прыехаў да Пуціна на парад. Але дапамагалі мне прыехаць, там і неба закрывалі, так, як бы намякалі па-ўсякаму. Вялікія пратэсты ў Славаччыне ў сувязі з гэтым. Раней быў такі жарт: даколе будзе Лукашенка, да колі. Але ўжо не вельмі смешна. Што ты думаеш пра будучыню Колі Лукашэнкі? Мне складана даваць ацэнкі яму. Яго светапогляд змяняецца увесь час. Калі раней для яго было важна граць у танчыкі і насіць залаты пісталет, які яму падарыў, здаецца, Медведзеў, то зараз для яго светапогляд крыху іншы. Ужо для яго важна нейкая навуковая дзейнасць. Хоць, канешне, ён адчувае, што ён сын Лукашэнкі. Ён часам апранаецца ў форму службы бяспекі, дакладней не форма, а значкі і гэтак далей. Ён ходзіць з ім з чамаданчыкам, нібыта ахоўнік. Але мне здаецца, гэта не больш, чым проста прывязанасць такая сына да бацькі. Насамрэч, калі будуць змены, Коля і любы іншы чалавек, Качанова, нават Вальфовіч, мне здаецца, ніхто не зможа працягваць вось гэтую занадта жорсткую палітыку, таму што, больш жорстка ўжо не атрымаецца. І тады вось пачнуцца вось гэтыя расколы, пачнецца тое акно магчымасцяў, пра якое мы казалі сёння. А як складзецца ягоны лёс, гэта вельмі цікавая гісторыя. Але ты дапускаеш, што пры нейкім раскладзе ён можа заняць крэсла Лукашэнкі? Нават па лукашэнкаўскай збітай 3 разы канстытуцыі ён не мае зараз права гэта рабіць. Калі перапішуць, магчыма, але як народ успрыме. Я вось бачу нават сярод каментароў так званых ябацяк, якія падтрымліваюць Лукашэнку. Калі штосьці пра Лукашэнку мы посцім, Лукашенка лепшы, Лукашенка там гэта. Калі штосьці ідзе на тэму, Лукашенко решил, наверное, передать власть сыну. Там, дзе яго заявы, што Коля будеш прэзідэнтам. Тут уже вельмі неадназначная рэакцыя ідзе, нават сярод прыхільнікаў Лукашэнкі. І таму бурленні будуць, ён это разумее. Ён вельмі дакладна разумее, дзе, калі, якія бурленні будуць. Таму ён не адпраўляе войскі, напрыклад, ва Ўкраіну. Ён разумее, што народ супраць. Кожны чалавек, якога не запытаю у Беларусі, супраць таго, каб ісці ва Ўкраіну, а тым больш нават калі там ахоўваць штосьці як міротворческія войскі. Беларусы супраць вайны. Ёсць пэўныя
адсотак людзей, які падтрымлівае дзеянні Расіі, але калі іх пытаюцца, так а вы там пойдзеце, ці можа вы за тое, каб беларускія войскі пайшлі, ну то там якія даследаванні не вазьмі, нават пра лукашэнкаўскія ці незалежныя, ці інтэрнэт, любыя, то там менш за 10%. Як ти думаєш, чому Лукашенко так опантаны сваім сабакам Умкам? Тому што ёсць адчуванне, што Умка стаў такой заменай маленькага Коля Лукашэнкі, так? Ну, у яго няма сям'і добрай, калі не лічыць Колю і сыноў, якія незразумела ўвогуле дзе. Ну, застаецца сабака Шпіц Умка. Раней ён з Колем цёгаў усё паўсюль за шкірку на ўсе мерапрыемствы, зараз з сабакам. Хоць на парад, здаецца, мне не дазволілі, так, у Маскве яму У Москве, до речі, фоток не было. Прывезці шпіля. Ну, уже сказалі, ну, давай уже не пазоріцца. Але ведаеш яшчэ што? Вось у Пуціна сабака таксама ёсць, але быў лабрадор, цяпер вялікі сабака Акіта, а ў Лукашэнкі Шпіц, так? Ну, няўжо ягонае атачэнне не бачыць, як камічна гэта выглядае, так? Лукашэнка, там, дыктатар, всё, і Шпіц. А ім гэта і трэба. Ім трэба штосьці такое нетрывіальнае, штосьці камічнае, што будуць абмяркоўваць. Вось Шпіц на стале, паглядзіце, усе пішуць. Яму толькі ўвага і трэба. Ён такі маньяк, якому трэба наша ўвага, энергія высмоктваць, каб на яго глядзелі, каб абмяркоўвалі нават калі добра, калі кепска. Яму проста трэба як мага больш увагі. Таму ён зараз вось гэтыя недарэчныя заявы нейкія робіць вельмі часта. Нібыта жартуе, што раней выразалася з эфіраў дзяржаўных каналаў. Проста, каб на яго звярталі ўвагу. Дарэчы, а як ты ацэньваеш дзейнасць Пула Першага? Так, гэта канал прысвечаны Лукашэнку, за ім стаіць Наталя Эйсмонт, як яго прэс-сакратарка. Што ты пра гэта думаеш? Гэты канал вельмі цытуецца, я разумею, цытуецца рознымі тэлеграм-каналамі, медыямі, таму што там яны нібыта публікуюць то, што не публікуецца там на тэлебачанні, нейкія такія смешныя моманты. Місія выканана, цытаты ёсць. Хтосьці бачыць у ім моцнага кіраўніка, хтосьці недарэчнага некага гумарыста, ці проста прафанацыю замест прэзідэнта, якім ён хоча сябе называць. Місія выканана, ёсць лайкі, ёсць рэпосты, ёсць увага, ёсць прагляды. Але што з гэтага? Ідэолагі ўвесь час спрабавалі скапіраваць кожную фішку, народжаную пратэстам, і працягваюць дагэтуль. Вось зараз 11 мая яны прынеслі агромны чырвона-зялёны сцяг, і все равно все это выглядае камічна. Нават з гэтым сцягам, аказваецца, хутчэй за ўсё прылепілі арнамент там з двух бакоў, атрымліваецца, з аднаго бока знялі крывакоса, атрымліваецца сцяг ці то не тым бокам, ці то што. Ну, карацей, і ўвогуле, у грабавой цішыні ўсё гэта адбывалася, машыны не сігналяць. Ну, і калі ясна, што гэта зноў жа было скапіравана з пратэстаў 20-го, калі людзі самі там пашылі, неслі агромны чырвона-белы сцяг, і калі параўнаць два фотаздымкі, ну, гэта неба і зямля, так? Чаму у іх нічога не атрымліваецца? Таму што гэта не натуральна, гэта штучна. Нават паглядзець у Польшчы, калі дзяржаўныя святы, людзі самі са сваіх балконаў вывешваюць сцягі дзяржаўныя, людзі ўдзельнічаюць у акцыях са сцягамі, таму што гэта натуральна. А тое, што спрабуюць зрабіць лукашэнкаўцы, гэта не натуральна, гэта штучна, гэта прыдумана, ідэалогія, якой няма. Вось бел-чырвона-белы сцяг, ты як не круці, ты яго правільна. А яны не навучыліся, каб дагары нагамі. Хаця перагорнуты сцяг па правілах заўжды лічыўся сімвалам нейкай паразы ці бяды. Ну, а для іх яны нават да канца не могуць вывучыць гэта. Яны могуць максімум панатыкаць гэтых сцягоў паўсюль. У кожнай краме, кожны дах абвешаць гэтымі сцягамі. А што ў выніку? Хто стаў патрыётам дзякуючы гэтаму? Агрэсіўнасць Рыгора Азаронка шакуе нават агалцелых расійскіх прапагандыстаў. Як ты думаеш, тое, што яны робяць, гэта эфектыўна? Не, гэта мова варажнечы. Гэта таксама барацьба за ўвагу, за прагляды, яго цытуюць, яго бярэ інтэрв'ю адна з прапагандыстак вядомых. Для яго гэта норм, таму што выканана заданне, і зноў жа прагляды, лайкі, ёсць эфект нейкі.
А тое, што за гэтым нічога не стаіць і гэта ні да чаго не прыводзіць, іх гэта не хвалюе. Што яшчэ можна з азаронка ўзяць? Справа ў тым, што памятаем жа, як пасля 20-го году іх усе такія нармальныя людзі з БТ, з СТВ, з ОНТ пазвальняліся. Ну і выплылі, вось, па-першае, расійскі дэсант прапагандыстаў прыземліўся ў Менску, таму што не было каму працаваць у 20-м на БТ. А па-другое, вось, павылазілі вось усе гэтыя персанажы. Тура, Зарёнак. Тура яшчэ спрабуе такога адэкватнага. Яны на рознай аўдыторыі працуюць, ён такі, нібыта такія замыславатыя фразы, інтэлігенцыя. Рассудите, все-таки Александр Лукашенко правильно поступает. А гэты такі, Александр Лукашенко правильно поступает. Вы дебилы, если этого не понимаете. Ну, разная аудитория, а посыл одно и то же. Як так сталося, што ты стаў цікавіцца палітыкай у 11-12 год, зусім маладым? Дзякуючы бацьку, я думаю, у першую чаргу. Я памятаю, як ён паказваў «Грай» песню Ляпіса Трубецкога. Я памятаю маіх аднагодкаў, якія ўдзельнічалі ў пратэстах тады, так званых, калі апладысменты гэтым уладам. Маўклівыя акцыі пратэсту. Маўклівыя акцыі пратэсту ў 2011-м. Памятаю плошчу, калі глядзеў праз талерку жывы эфір Белсату з таго, што адбывалася. Ну і памятаю вось гэтыя ўсе прапагандысцкія ў школе акцыі, калі яшчэ нават не БРСМ, а перад БРСМам БПСМ і іншыя партрэты Лукашэнкі ў кабінеце дырэктара. Я тады яшчэ да канца не разумеў, што адбываецца, але мне ўжо тады здавалася, што гэта не зусім нармальна. І ну, вось так прыйшло зацікаўленне тым, што адбываецца навокал. Я глядзеў відэа, мантаваў відэа. Дарэчы, памятаю, відэа нашай Нівы з маўклівых акцый пратэсту таксама глядзеў у Ютубе яшчэ тады. Я памятаю, людзі тады з рондалем хадзілі і грукалі па ім. Так, так. У 10-м годзе ты каго падтрымліваў? Ты ўжо тады меў нейкія палітычныя перавагі? Я нікога не падтрымліваў, таму што мне было толькі 12 гадоў на той Я момант. і думаю пра гэта. Мне хутчэй была цікава больш атмасфера ўсяго, што адбываецца, і ўвогуле, што людзі пратэстуюць. Я памятаю той дзень, панядзелак, пасля акцыі пратэсту ўсе былі такія засмучаныя. Нават жанчына ў кіёску Белсаюздрук. Дарэчы, тады прадаваліся, здаецца мне, наша Ніва і Народная воля. Памятаю, купляў вельмі, бабуля з дзядулей прасілі, каб набыў для іх. Таксама мы з бацькам набывалі. Вось, і так зацікаўленне і прыйшло. Мне здаецца, ўсё гэта ідзе далёка-далёка з дзяцінства. Потым я быў у ліцэі беларускім гуманітарным імя Якуба Коласа, які ўлады зачынілі з 2004 года, і ён падпольна дзейнічаў. Як так сталося, што цябе менавіта туды адправілі? Таму што сапраўды ты маеш рацыю, там за вольнадумства у 2003-м яго зачынілі, але бацькі цябе менавіта туды аддалі. Так. Чаму туды аддалі, я нават і не памятаю. Нейкі там афіцыйны дазволены, ведаеш, каб дыплом далі. Я нават асабліва не разбіраўся, дзе там ліцэй ВДУ, дзе беларускі гуманітарны ліцэй. Мне сказалі, я так жартам зараз скажу, мне сказалі, там менш будзе матэматыкі, хіміі, біялогіі. Я кажу, я іду туды, таму што там была больш ухіл на беларускую мову, літаратуру, гісторыю, грамадазнаўства, і мне гэта больш за ўсё цікавіла. Канешне, потым, калі я пазнаў рэчаіснасць, як кажуць, і трэба было ездзіць, я жыў на той момант у Сеніцы ў Ждановічы, праз увесь горад 1,5-2 гадзіны кожную раніцу ўставаць а 6 і ездзіць туды за ведамі. Гэта было не так проста, але гады прайшлі, я не шкадую, наадварот, гэта вельмі вялікі такі буйны старт, які мне даў гэты ліцэй, і шмат вядомых асоб з гэтага ліцэя, Франак, Вячорка і іншыя. Таму... А як ты ацэніш веды, якія ты атрымаў? То бок, просто я разумею, што людзі многія могуць не уяўляць, што гэта такое. Я была там адзін раз, па-мойму, мне здаецца, гэта быў 19-й год, 18-й, такая сядзіба, хатка фактычна, так? І там такая нефармальная атмасфера, дзеці. Гэта нават не кабінет, такое ўяўленне было, а вось проста як
свае просто людзі сабраліся і вывучаюць штосьці, так? Ну, это класна, то бок мне гэта спадабалася атмасфера, але як табе было? Мне тады таксама спачатку было незразумела. Тут такія ж падручнікі, што і ў звычайнай школе, а нават старэйшыя выданні, якія некалькі гадоў таму былі. І я не разумею, што вось у школе мае аднагодкі маюць такія ж падручнікі і гэтак далей, але потым я зразумеў, што не ў падручніках справа, а ў тым, як гэтая інфармацыя выкладаецца ад настаўнікаў. Вельмі не хачу ўсіх пералічваць, таму што хтосьці можа заставацца ў Беларусі, але гэта выбітныя людзі, дэпутаты незалежнасці, якія гэтую гісторыю не з падручнікаў ведаюць, якія праводзілі археалагічныя выкапкі, даследаванні, якія ўсё гэта самі ў архівах вывучалі, якія гэтыя падручнікі, можна сказаць, пісалі таксама. І тады я вось зразумеў моц ліцэю, моц выкладчыкаў, плюс там іншая зусім атмасфера была, больш такая нефармальная. Мы ездзілі на выезды ў Польшчу з ліцэем, мы камунікавалі з палякамі, з іншаземцамі, вывучалі добра польскую, ангельскую. Ну, там зусім іншы ўзровень быў, чым у беларускай школе. Гэта, безумоўна, адно з найлепшых, праз што можа прайсці беларускае дзіця. На жаль, зараз улады, як і ўсё іншае, скасавалі гэты ліцэй. Не ведаюць, ён працягвае зараз працу. Хацелася б, каб такіх ініцыятываў станавілася яшчэ больш. Твой бацька быў спартовым каментатарам на БТ. Што ты памятаеш пра тыя часы? Так, ён працаваў на белтэлерадыёкампаніі да 2008, здаецца мне, году. Я памятаю, што гэта было вельмі цікава, таму што я прыходзіў туды, я глядзеў, як адбываюцца так эфіры. Я нават сакрэта распавяду, у адным з выданняў я круціў суфлёр, а ў другім з выданняў я, там де яшчэ на касетах БТКам гэта было, я націскаў плей, то бок я, можна сказаць, але гэта быў сюжэт не пра Лукашэнку, спакойна, гэта штосьці культурнае было. Гэта было вельмі цікава, здымкі, аператары, розныя лакацыі, новыя людзі, штосьці, вось, магчыма, тады мне прыйшло гэтае асэнсаванне, што я хацеў у дзяцінстве, я не хацеў звязаць сваё жыццё з журналістыкай ці чымсьці звязаным з медыа, але вось тады мне прыйшло асэнсаванне, мне здаецца, што гэта варта рабіць, і гэта прыкольна, прышпільна, класна, цікава, энергічна, інтэнсіўна. Як у твайго бацькі спалучаліся апозіцыйныя такі прадэмакратычныя погляды з працай на БТ? Ён, як я і казаў, працаваў да 2008 года на белтэлерадыёкампаніі, і ён быў спартовым журналістам, то бок ён увогуле не працаваў. Тады ж яшчэ не так моцна гэта было прапагандысцкія шоу спартовыя Лукашэнкі, якія ён потым паствараў, хакейныя вось гэтыя турніры, раўбічы і іншае. Тады гэта быў проста агляд спартовых падзей. Тады яшчэ фанаты нават былі сапраўдныя, якія вось супраць уладаў у футбольных спартовых клубах. І гэта быў іншы драйв, то бок там не было нейкага прапагандысцкага налёту, гэта сапраўды была такая праца наконт спорту. І, ну, мне здаецца, тут нічога у гэтым не адбылося, ён ніколі не працаваў на гэты рэжым і ніколі не змяняў сваіх поглядаў, то бок ён з самага пачатку, як мне распавядаў і дзядуля распавядаў, ніколі не галасаваў за Лукашэнку і заўжды быў супраць таго, што ўлада адбываецца, а тым больш цягам гадоў, калі гэта шло далей і далей, бо спачатку дыктатура выглядала яшчэ больш-менш лагодна. А хто твая мама? Чым яна займалася раней? Яна была настаўніцай больш за 20 ці пад 30 гадоў у школе. Працавала, настаўнік матэматыкі, а я матэматыку чамусьці не палюбіў. Не перадалося. Так. Потым яна працавала ў БДУ і ў 20-м годзе вымушана была з'ехаць. У выбарах не ўдзельнічала. Калі ты выехаў з Беларусі сам? З Беларусі я выехаў апошні раз, гэта быў люты 18-го года. Тады мне, наколькі я памятаю, патэлефанавала маці і напісала праз некалькі дзён. Гэта быў сярэдзіна лютага 18-го года і сказала, што да нас прыйшлі з вобшукам. А я з'ехаў 3 дні таму, ці 4, ці 2. У кароткатэрміновую паездку? Я вучыўся ў Польшчы з 15-го года і прыязджаў у Беларусь увесь час, нават калі рабіў канал да 18-го года і планаваў вяртацца таксама, былі планы на лета. Але у лютым, ну так як сталася, прыйшлі з вобшукам, нібыта справа
як яны сказалі, за абразу прэзідэнта. Некая грамадзянка Гріб, па прозвішчы Гріб, паскардзілася, што ў адным з ролікаў ці ў шмат якіх роліках, напрыклад, у роліку «Лука Шэрлак і беспредел», там Лукашенко як Шэрлак расследаваў адно са злачынстваў. Яна сказала, што гэта абраза прэзідэнта, хаця я не разумею, як гэта абраза, калі ён малайчына расследаваў такое злачынства вялікае. Але яна палічыла гэта абразай і напісала нейкі данос. Магчыма, гэта самі спецслужбы пісалі, таму што так, вельмі шмат супадзенняў адразу пасля выезду. Магчыма, яны хацелі, думалі ці затрымліваць, калі я яшчэ знаходжуся ў Беларусі. На шчасце, гэтага не адбылося. Тады ж умоўная лібералізацыя была, памятаем, вялікія «Рок за боброў», іншыя фэсты нават там з бел-чырвона-белымі сцягамі. На ляпіс дазволілі стагоддзі БНР, вяртаюцца кампаніі, умоўная лібералізацыя ў Беларусі. Вольныя медыі могуць працаваць больш-менш. Ну і вось тады я зразумеў, што ўжо вяртання ў Беларусь хутчэй за ўсё не будзе. Хаця праз паўгады яны нібыта афіцыйна напісалі, што справа, што мы спраўдзілі ўсё, што наконт гэтай справы, што тычыцца гэтай справы, і што нібыта правапарушэнняў не знойдзена. Штосьці такую адпіску. Але, там ужо быў 19-й, потым 20-й год, і, канешне, я не ездзіў, асабліва калі ў 19-м выйшлі Лукашенко ўгалоўныя матэрыялы, фільм «Крымінальныя справы». А як на цябе гэта паўплывала? То бок табе было ў нейкім моменце страшна, што будзе пераслед, што будуць наступствы? Больш хвалявалася маці, мне здаецца, таму што яна там жыла, яе ўсё гэта тычылася, і яна, канешне, часам панікавала, але ў такім добрым сэнсе. Яна не казала «зачыні канал» і гэтак далей. Яна так аб'ектыўна разважала. Яна разумела, што тое, што я раблю, гэта важна. І гэта важна не толькі для мяне, але і для той аўдыторыі, якая ўжо на той момант была. І мы з ёй размаўлялі пра гэта, і я працягваў. Я ніколі не думаў, каб спыніцца. Я думаў толькі, калі будзе вялікая рызыка, каб вывесці яе з Беларусі, каб яна знаходзілася ў бяспечным месцы. Ці часта дамоў прыходзілі? Цябе шукалі, бацьку, магчыма? Таму што я на Белсаце пасля працаваў. У 20-м годзе так прыходзілі і нават развешвалі вось гэты розыск па ўсёй краіне. З тваім фэйсам? Так, прыходзілі з ператрусамі. Але яны рабілі так больш-менш лагодна, таму што яшчэ ў 20-м годзе яны разумелі, што хутка ўсё можа змяніцца. Таму што тады сітуацыя менавіта такая была. А ў Польшчы ты дзе вучыўся? У Катавіцы. У Польшчы ёсць дзве найбуйнейшыя кінашколы, Лоцкая і ў Катавіцах кінашкола. І я вучыўся вось у Катавіцах. Можна сказаць, гэта альма-матэр, якая дала базавыя веды з аднаго боку пра кінавытворчасць, пра тэлевытворчасць, але з іншага можна сказаць, што вось той фармат, які пачаўся потым навінны, гэта быў фармат адно з хатніх заданняў, таму што трэба было нейкую канцэпцыю распрацаваць такога пастаяннага фармату. І вось я пачаў рабіць такі навінны фармат, агляд навінаў. Дарэчы, тады ў Ютубе не надта шмат было увогуле аглядаў навінаў па Беларусі. Белсат быў, але на той момант, калі было 5000 праглядаў, гэта ўжо для ўсіх здавалася, што гэта вельмі шмат. Вау. Калі табе пачалі слаць пагрозы? Яшчэ да 20-го. Яшчэ да 20-го году, у 19-м, у сувязі са слівамі з сілавых ведамстваў. Як пагражалі? Самымі рознымі шляхамі. Такія найбуйнейшыя былі ў 20-м годзе, што выбухне наш офіс. Нават паліцыя спраўдзіла гэтае паведамленне, ахову распачала офіса, то бок яны
верыфікавалі, пацвердзілі гэта, што выкрадуць, нават пісалі ў КДБ, што выкрадуць, гэта ёсць у базе даносаў КДБ. Цябе персанальна? Так, што могуць выкрасці за нейкую там шалёную суму, я не памятаю колькі, 150, напрыклад, тысяч доляраў і падвязуць пад мяжу, дзе перададуць Беларусі. Тады ж не было яшчэ плотаў гэтых высокіх на межах і гэтак далей. Вельмі шмат з гэтага мы перадавалі польскім сілавікам, польскім структурам, якія гэта верыфікавалі. Дзякуй крыніцам, якія зараз, спадзяюся, у бяспецы. Не ўсе з іх выехалі з Беларусі, таму што былі абмежаванні і іншыя умовы. Але дзякуй ім за папярэджанне, дзякуй ім за тое, што гэтым заняліся потым польскія службы. У тым ліку з удзелам амбасады, пра што зараз пакуль што нельга распавядаць публічна, але з удзелам беларускай амбасады тут, у Варшаве. Ці правильна я разумею, што крыніцы пацвердзілі, што гэта не пустыя пагрозы, што сапраўды цябе хочуць выкрасці і на гэта накіроўваць нейкіх спецыяльна навучаных людзей? Так, спецыяльна навучаных людзей, звязаных з амбасадай, у тым ліку Беларусі у Польшчы, тут, у Варшаве. Гэта ўсё верыфікавалася польскімі спецслужбамі. Падрабязнасцяў нават я не ведаю, але шмат з гэтага пацвердзілася. І такіх розных пагроз вельмі шмат было, нават не так даўно, нават там пару месяцаў назад. Я ўжо да гэтага звыкся і проста працягваю сваю працу разам з камандай. Ну, а, канешне, яшчэ вяртаючыся да 2020 года, гэта, безумоўна, было даволі складана, калі ты ўпершыню такое атрымліваеш. Тому што табе здавалася, што увесь народ выйшаў, усе супраць гэтага рэжыму, але знаходзіліся тыя, хто быў за. Але мне здаецца, тых, хто супраць, было больш. Як ты хаваўся тады ў 2020 годзе? Тому што цяжка ўявіць вось гэты прэсінг, тому што рэальна баішся, што заўтра хтосьці цябе ў багажнік спакоі і ўсё. Так, розныя метады, розныя кватэры, розныя шляхі дадому. Часам спаць даводзілася ў офісе забарыкадаваным, часам у машыне, на матрасе, часам не прыходзіць у офіс па 5 дзён. Але гэта не тое было, каб мы баяліся, мы проста прадухілялі магчымыя, сапраўды пацверджаныя спробы на той момант зрабіць штосьці кепскае. Ну, як бачым, гэта ўсё дало свае вынікі. Што ты адчуў, калі ўбачыў сябе ў спісе Forbes 30 до 30? Я спачатку не паверыў у гэта, таму што мне у LinkedIn, такая, хто не ў курсе, сетка для такіх працаўнікоў, прафесіяналаў у розных сферах, як соцсетка толькі для такіх працоўных стасункаў. І напісаў чалавек, што я рады вітаць цябе сярод іншых удзельнікаў Forbes. Я таксама трапіў у гэты ліст, у гэты спіс. Я думаю, што нейкі спам ці штосьці, можа, жарт нейкі. Потым я кажу, пра што гутарка, пра што размова, дайце лінк, штосьці такое. Ён дае, я заходжу на гэты сайт Forbes і сапраўды бачу, што ў спісе медыа-маркетинг я там сярод 30 іншых, і гэта з усёй Еўропы, гэта з кожнай еўрапейскай краіны, усяго 30 чалавек. Я спачатку не мог уявіць, паверыць, але вось так і склалася. Я потым узгадаў, што да гэтага за, можа, 2-3 месяцы хтосьці пісаў да мяне на мейл з рэдакцыі Forbes, нейкі фрілансер-валанцёр. Я думаю, яны проста цікавяцца тым, што адбываецца ў медыях ва ўсходняй Еўропе, хто, якія з праектаў тут ёсць. Я там яму адказаў на пару пытанняў, як дзейнічае нехта і гэтак далей. Я забыў ужо пра гэта нікуды не пайшло, а аказалася, што яны збіралі такім чынам інфармацыю. І для мяне, канешне, гэта было шокам. Я потым спрабаваў высветліць, ці часта ўвогуле беларусы трапляюць. Наколькі я зразумеў, то акрамя Зарэцкай там яшчэ пару чалавек было, і ўсяго там 5, можа, беларусаў. І дзякую ўсім, хто падтрымліваў і таксама напісаў пра гэта, тому што... Што для цябе гэта значыць? Гэта падкрэслівае тое, што нашы ўсе высілкі, намаганні за апошнія
3-4 гады, калі быў такі вось буйны рост папулярнасці нехта, былі і спады, і ямы, і рост, але агулам гэта ўсё выбудавалася ў такую структуру надзейную, якая працуе, якая устойлівая. І гэта значыць, што мы на правільным шляху, гэта значыць, што мы развіваемся ў еўрапейскім кірунку, у бок такіх медыя, якім я і хачу бачыць нехта. Еўрапейскім, класным, сучасным, новым, без... Відавочна, што базавыя журналісцкія стандарты, так як верыфікацыя інфармацыі, ніякіх фэйкаў, ніякіх іпсо, але мова такая нефармальная, простая, каб людзям было зразумела, каб яны бачылі, што мы сваі, што мы не хочам так афіцыйна пасіўны залог і так далей. Гэта пацвярджае, што мы на правільным шляху і ёсць пэўныя вынікі, эфекты, результаты нашай працы. Так. Хутка нехць 10 гадоў у кастрычніку. У чым сёння каштоўнасць праекта «Нехта»? Як бы ты яе сфармуляваў? Тое, што мы зараз на міжнародную аўдыторыю кожны дзень абавязкова, гэта патрабаванне маё, пра Беларусь. Мінімум 1, 2, 3 навіны. Нават на буйнейшы канал, дзе падпісваліся не пра Беларусь чытаць навіны, а пра самыя важныя навіны, вось што адбываецца зараз, перамовы Расія, Украіна, мы ўсё роўна даем адну навіну пра Беларусь абавязкова, каб Беларусь не выходзіла з інфармацыйнай павесткі парадку дня. І мы сталі ўжо такім буйнейшым, можна сказаць, буйнейшым медыапраектам з міжнародным ахопам. Таму што розныя мовы, розныя каналы, ресурсы, але мы не забываем пра Беларусь. Нехта бай, дарэчы, TikTok-аккаунт, які толькі пачалі, там за пару тыдняў, можа, набраў 5000 падпісантаў. Дарэчы, вельмі папулярны стаў. Людзі хочуць бачыць больш навінаў пра Беларусь. Прызналі экстрэмісцкім у той жа дзень, калі Forbes пра ўзнагароду аб'явіў. Чаму? Таму што, так як мы і казалі, баяцца ўсяго нават 5000, ужо 10 000 на дадзены момант. Працягваем працу. Ці пазнаюць цябе на вуліцы? Так, натуральна, зараз ўжо крыху менш, па-першае, я менш хажу на вуліцы, вельмі шмат працы зараз, менш па усялякіх, безумоўна, перадусім на беларускіх нейкіх івентах, але і ў бедронцы, ахоўнік часам падыходзіць, я думаю, што я нічога не краў. І ён кажа, глядзіце, там брат у Магіляве, глядзіце таксама. Глядзяць людзі. Хоць зараз так крыху больш асцярожна, хтосьці вось хоча на працу, потым мы бачым, што, відаць, ужо з кімсьці пракансультаваўся, ты што, там сваякі ў Беларусі засталіся, вось ён ужо быў гатовы, ўсё пасуе, стаўка, умовы і гэтак далей, але вось праз 2 дні піша, на жаль, там я не змагу. Таму што, людзі пачынаюць распавядаць, о, крута, там я буду у нехце працаваць, яны такія, ты што, яны там экстрэмісты, тэрарысты і гэтак далей. Ці няма ў цябе адчування, што вось як у нашых бацькоў была магчымасць штосьці змяніць у 96-м, так і ў нас была магчымасць штосьці змяніць у 20-м, і мы гэтую магчымасць страцілі. Мы гэтую магчымасць не страцілі, мы зрабілі для сябе такую устойлівую глебу, ад якой можна абапірацца, і варта пра гэта памятаць. Мы нікуды не зніклі, мы будзем працягваць, нягледзячы ні на што, нягледзячы на суды, што мне 20 гадоў, Прокоп'ю 25 і гэтак далей. Мы не схаваліся, мы не забаяліся, мы працягваем сваю справу, і акно магчымасцяў яно абавязкова будзе. Варта быць да яго падрыхтаванымі. Дзякуй табе вялікі за размову. Дзякуй. Сябры, дзякуй, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Гэта вельмі высокая ацэнка нашай работы. Калі маеце чым падзяліцца, пішыце ўсё ў каментарах. Мы будзем чытаць і адказваць. Падпісвайцеся на канал, каб не прапусціць новыя гутаркі ток. Мы выходзім па нядзелях, таму можаце ўключыць званочак, каб не прапусціць новую размову. І дзякуй вам, што вы з намі.